Добрый вечер. Добрый вечер. Я зараз так бачу, у мяне нешта паказвае кампаньёна Фростпанка, што дзіўна, гледзячы на тое, што мы сёння запусцілі зусім іншую гульню. Упершыню такое бачу, нешта да раней такога не было. Спадзяюся, для вас вам перашкаджаць не будзе. Добрый вечар. Сёння мы працягваем Tactical Breach Wizards, які літаральна было ў гэтую пятніцу. Мы пагулялі ў яе на пятнічным стрыме, яна перамагла ў галасаванні. Сёння же я жадаю, я паглядзеў трошкі на час, мне падаецца гэта гульня прыкладна ад 9 нешта до 12 гадзін, можа трошкі больш. То бок літаральна мы можам яе прайсці за яшчэ пару стрымоў, я таму вырашыў, можа варта з ёй кончыць. Бо яна даволі файная, мне падабаецца. Вітаю, Рэган. Мне падабаецца гульня. У мяне ў папярэдні раз былі толькі складанасці з перакладамі, а гэта насамрэч самая добрая, ну, як скажем так, адна з вельмі моцных частак гульні, гэта ў тым, што яна трошкі па краху табе накідвае гумару такога. Яна не вельмі сур'ёзная, поўнасцю вы можаце адпачыць у ёй. Вось, зноў жа ёсць праблема ў тым, што жарты перакладаюцца складаней, чым што-небудзь увогуле. Іх трэба адаптаваць, і нават калі іх не адаптаваць, іх проста складана перакладаць, бо звычайна гэта штосьці нестандартовае. То бок, калі бы яны размаўлялі нейкімі стандартнымі фразамі, не, яны размаўляюць у прынцыпе фразамі, якія бы падышлі ваярам, і пры гэтым дадаецца ў гэта ўсё магічная тэрміналогія, што і так само па сабе ваенны сленг быў бы складаны, а яшчэ і магічная тэрміналогія, і панеслася ўсё разваліваецца. Для адпачынку яна вельмі падыходзіць. Так, мне падабаецца, я жадаю яе скончыць. Тым больш, што яна, я так зразумеў, каротенькая. Даволі. Я па-за стрымом, я трошкі пагуляў яе па-за стрымоў, але не кранаў галоўную гісторыю. Давайте у нас, мне падабаецца гэтае галоўнае меню, у нас магічны прарыў скрозь дзверы. Давай твае дайсы. Вы бач, якія дайсы і куды яны пайшлі, яны колькі іх там увогуле. Яны ёсць, дай-ка я хуценька пагляджу. Я не бачу нешта, чакай. Не, ёсць, 5000 цэлых. Так. Куды іх перакінуць? Мне падаецца, ты адзіная, хто закідвала яшчэ наверх пасля перамогі, таму я пакіну іх тут. Ну, у сэнсе, я буду лічыць, што гэта ўсё ты рабіла. Да я магу ў некаторым сэнсе. О, запыты. У мяне запыты трошкі зламаліся, я не магу паглядзець гісторыю апошніх. Так, яны ўжо, не трэба вычысціць гісторыю іх, бо інакш новыя не прыходзяць. Это мае, я пакуль не придумала куды. Хай паляжаць. Добра, калі што гавары. Дык вось, які план? Я што парабіў? Я трошкі пагуляўся ў дадатковы рэжым. Тут ёсць мары. Гэта рэжым, у якім можна пасядзець і проста папраходзіць узроўні, якія не трошкі толькі нагадваюць гісторыю, але не маюць нейкага сюжэта. Я прайшоў адно з іх, і яшчэ на выжыванне было. Челлендж, выпрабаванне не вельмі складана. Я адчыніў сабе... мне нешта не захавала ад мае намаганні. Я адчыніў сабе яшчэ касцюмы ім, я не ведаю, чаму яны не захаваліся, але з імі я пакуль не гуляў. Я прапаную зараз наступную місію мы праходзім з гэтымі новымі выглядамі. Вось гэтымі. Я проста паспрабую, як яны выглядаюць. Я ўжо не ўпэўнены, можа я іх назад пераключу на стандартныя. Бо стандартныя, калі прыглядзецца, стандартныя маюць значна больш дэталяў. Вось зараз я пераключаю. У яе ў касцюме да халеры мелкіх дэталяў. І яны распавядаюць трошкі гісторыю. Аб ёй таксама. А вось калі пераключаешся ў гэты, ён даволі такой чысты. У яго значна менш усяго. Што шкада. Котлеткі ці анекдот? Ты жадаеш закінуць на штосьці з гэтага? Бан Маланка, што табе больш падабаецца? Усё, што табе больш падабаецца. Вітаю, вулчары. Прыгожа, дзе док? Дока яшчэ няма. Я так разумею, што яна дадасца толькі у наступнай місіі. Малаток прылетае і адразу закідвае 100 на доту 2. Дзякую вялікі. Вось. Я думаю, што дока нам дададуць вось толькі літаральна ў наступнай місіі. То бок мы ж яшчэ нават з мапай там не разабраліся, нам мне падаецца. Мы ж яшчэ плануем сваю атаку наступную. Так. Ну так, гэта інфармацыя па місіях, якія мы ўжо прайшлі. Нельга баніць малатка, дык ніхто ж не гаворыць, наколькі мы яго будзем баніць. Яшчэ не разабраліся.
Это вельмі добрая шляпа. Глядзіце, шляпами памяняліся. Это ты вельмі добрая шляпа. У сэнсе. Добра, у нас уже скончыліся ўсе ідэі, я іду у ложак. Пачакай, у мяне штосьці ёсць для цябе. Док-тэг гэта значкі у ваенных. Яны мой весел. Што гэта значыць у гэтым выпадку? Атрымаю іх у сябе, і я... Ты атрымаеш крыху маіх, ну, майго дара прадбачання. Крыніца, ну так, па тыпу тое, куды ён можа... Як жа... Слова ёсць падыходзячае, просто, ну, зноў жа, з перакладамі. Ну, галоўны сэнс, што ён можа пакласці туды частку сваёй сілы. Давай прадбачанне. Яно не будзе такое ж дакладнае, як я яго бачу, але яго павінна быць дастаткова, каб выратаваць цябе час ад часу. Зен? Я не ведаю, што сказаць. Ніхто мне не даваў мне свой вось гэты весел. Ну, ты толькі што выратаваў мне жыццё уже другі раз у гэтыя папярэднія 2 дні. Я амаль не мог нічога зразумець, але нейкім чынам у цябе ўсё атрымалася. Калі шчыра, у мяне таксама у галаве трохі не ўкладаецца. Таксама ты паверыла мне ў гэтую рэч са скокам? Якім скокам? Я нешта скока не памятаю. Ніхто не верыў у мяне такі доўгі час. Я не памятаю пра скок нешта. Калі ён такое быў, калі такое было. Не літаральна, як выток магчымасці чараўніка. Так, ну гэта ж, зноў жа, мы гаворым аб... У кожным фантазійным сусвеце гэта будзе свая рэч. Ну, мы можам прадумваць, але самае галоўнае ў яе, што яна канкрэтна можа трымаць частку яго сіл. Без праблем, мужик. Ты ніколі мяне не падводзіў. Ну, давай, калі даць назву яму... Літаральны пераклад будзе сасуд, але гэта, ну... Крыніца мне больш падабаецца. Ось, давайте крыніцу будзем атрымаць, гэта як тэрмін. Ну, хопіць уже размоў на сёння. Я зноў буду патрульнікам тваімі тактыкамі заўтра. А я вяртаюся да таго, як кпіць з твайго ўзросту. Калі ты дастаткова для гэтага працягнеш. Уф. Так. Позна раніцай. Добра, што ў нас наступнае? Каток. Я бачу каточка. Дензел яго, альбо як імя ў яе коткі? Так, я сустрэнуся са сваім кантактам у Гелепе, заплачу яму за паездку і пагляджу, ці даведаўся ён чагосьці новага. Дарэл. Так, дзякуй вялікі. Што за кампанія? Жадаеш, каб я з тобой паехала? Не, я просто размаўляю з ім. Вы, калі ласка, ідзіце пааглядайце. Ну, яны ж прыехалі ў іншую краіну. Гаворыш аб тых людзях, якім ты яшчэ не заплаціў. Мы вырвалі цябе з турмы. Калі вы жадаеце скончыць сваю працу, вам лепей бы вяртаць мой рыштунак. Вярнуць мой рыштунак. Мне падавалася, што я так і зрабіла. Ты жа выкарыстала яго, каб рэвертнуць нас. Яны самі вяртаць нас. Ну, то бок, у часе. У яе гэта некра... Зараз пра персанажаў. У нас ёсць частны дэтэктыў-чарадзейка ў цэнтры сядзіць. Ёсць спецыяльны тактычны чараўнік, які можа прадбачыць будучыню, але літаральна на секунду наперад. Можа на 2, там, на 1,5, не больш. І у нас ёсць некралекар. Лекар, якая можа лячыць людзей толькі тым, каб іх забіць. Ну, яна можа вярнуць іх стан цела ў нейкае мінулае, але каб упэўніцца, што нічога не перанясецца, ёй прасцей кагосьці забіць. Яна стрэлам падымае, так.
Ну, у сэнсе, што як яна апісвала гэта ў папярэдні раз, я зразумеў, што гэта прыкладна так працуе, што яна можа вярнуць кагосьці да жыцця, але б ёй прасцей, калі чалавек мёртвы. Ну, то бок яна ўпэўнена, што вось зараз ён памёр, і яна дакладна яго верне у стан, не перанясе ніякіх пашкоджанняў яму, якія былі нанесены перад самай смерцю. Гэта толькі мой мяшок. Я не ведаю, што яны таксама забралі маё прывідны чэрап Гаррі і маю тібію траўма трансферэнс. Не ведаю, што гэта за халеры. Чэрап у тваім заплечніку. Гэта не Ghost Skull Гаррі, вось гэты прывідны чэрап Гаррі. Няўжо гэты чэрап выглядае як Гаррі для цябе? Мне падаецца, любы можа быць Гаррі. Ну, усім падыходзіць, але не, гэта вядома, што гэта нігел. Добра, нам трэба вярнуць Гаррі, але, я так разумею, зараз у нас будзе падзея за іх дваіх. Яны пайдуць, здабудуць рыштунак, які згубіў наш некралекар. І як гэтыя зелле працуюць? Гэта Skink Tears... я не ведаю, што гэта па тыпу газ нейкі, не ведаю, зноў жа пайшлі ваенна-чараўнічыя тэрміны. Не, яны проста наркотыкі. Я проста кідаю наркотыкі ў людзей. Ну, не наркотыкі, а лекі. І гэта працуе? Гэта працуе на тых людзей, якія дыхаюць. І што ж гэтыя лекі робяць? Выбіваюць з баланса млявасць, невялічкія галюцынацыі. Калі тебе падабаецца паць людзей навокал, яны гэта зробіць гэта значна лягчэй. Ну, будзе трымацца значна лягчэй. У Бэнкс таксама арыгінальны строй клёвы. Ага, мне падабаецца. Я жадаю паглядзець іншае. Я думаю, я ўсё ж такі вярну. Паглядзім, я яшчэ пабегаю з гэтымі новымі касцюмчыкамі, але мне што мне падаецца, я буду вяртаць назад. Так у тебя няма больш нічога іншага. Проста моц над жыццём і смерцю. І я магу яшчэ адчыняць партал у бездань. Давай патлумачы гэта. Яна паціскае плячыма. Я не ведаю. Я проста накіроўваю гэты цудоўна выглядаючы ключ на сцяну, і штосьці адчыняецца. Пхні кагосьці ў яго, і яны вярнуцца праз гадзіну з 1000 з позіркам, які накіраваны ў далечыню на 1000 ярдаў. І з нечаканым новым інтарэсам у банкавыя інвестыцыі. Гэта, літаральна, гэта вакно, якое ты можаш размясціць у сцяне. Вось зараз разумею. Добра, паехалі. Урываемся, нам трэба здабыць яе рыштуначак. Адразу трын збіраюцца ў нас страляць. Вось гэты сабе рыхтуе стрэл вось на гэтай лініі. То яе ёсць. Седатыўны коктейль. У радыусе, у пэўным радыусе зніжае здароўе ўсіх. Пачынае цікаць атрута літаральна. І дадае статус. Усе магчымасці іх адпіхнуць будуць на адзін яшчэ мацней, то бок яшчэ далей можна. Іх можна настакоўваць нават, то бок больш эфектаў. Падняць кагосьці можна за одну ману. Вось гэты коктейль, гэта літаральна яе звычайная атака. Цудоўна. Цікава. А што я магу? У мяне ёсць ужо ідэя, але трошки пазней. Ну, зараз я з гэтым разбярусь. Так. Вось гэта у нас. Падняць кагосьці. Цела каля сябе можна падняць з адной манай. Полностью вяртаць здароўе і адной маны. Калі выкарыстана на саюзнікі, спачатку забейце іх. Вось гэтага моманту я не разумею. Яго будзе...
Атрымліваецца, можна саюзніка проста вось забіць? Не? Альбо як гэта працуе? Так. Ну, мы можам выкідаць не толькі ў акенца, але і ў таямнічыя дзверы. Цудоўна, так і будзем рабіць. Тлустага сказана будзе штурхануць, пасля лекаў прасцей. Вось гэтая ў мяне ідэя была. У мяне з'явілася такая ідэя. Я планую зараз дзверы прачытаю. Стварыце партал на сцяне. Любы, хто будзе пхнуты скрозь партал, не вяртаюцца назад, ну, вяртаюцца назад толькі пасля бойкі. Давайте вось так зробім. Я бяру за яе. Перабягаю вось сюды. Няхай яна... Што, на што? А, забыўся, не на тыя кнопкі націскаю. Збіраем адразу рэч за яе. А чаму я не магу выкарыстаць зараз партал? А, партал з'явіўся, ўсё цудоўна. Вось ён партал на месцы. Я бяру, кідаю вось гэта. Усе вось тут ёсць. І за яе у нас было... Мы можам вось так зрабіць. Я магу стрэльнуць у гэтага... Ай, трэба перасунуцца. Ну, давайте перасунуцца, не праблема. Трэм вось у гэтага хлопца. Вось у гэтага хлопца. І вось гэты хлопча у нас... Я магу яго неяк? Добра, страляем. Ой! Назад. Не-не-не-не. Стаять. Назад. Прадбачанне. Вось гэтага хлопца піхаем. А, ну у мяне тут не атрымаецца. Мне падаецца, неўдалы ў мяне ракурс, можа? Не упэўнены. Ну, давайте, мы выпкнем так двух. І гэтага яшчэ да сцяны. І потым застрэлім яго. А, дзеяння няма, не будзе больш. Можа, не вельмі ўдала я размясціў. Яна можа ці падняць загінуўшага, ці калі страліць у супартыйца, ён памрэ і вернецца. Пэўна, не вельмі задаволены, але з манай. Неблагі варыянт. Я просто подумал, ну, я вось мне не паказваецца, што яна дакладна забівае, я не ўпэўнены быў. Я вось думаю, давайте я прыбягу вось сюды наадварот. Скарыстаюся... Можа, гранатай адразу ўсіх? Давайте гранатай. Прасцей будзе. Оп. Ёсць. А вось зараз маланкай. Вось так і... А чаму ён... Ён памрэ? Дакладна памрэ? Падзяюся. Вось так. І таго хлопца мы не бачым, на жаль. Давайте тады наадварот. Я возьму... Вось так. Ой, не тое. Заўсёды. Так, а штурхнем гэтага хлопца вось гэты бок, вось так, і... А таго мы не бачым. Шкада. Ёсць ідэя. Бярэм, страляем вось у гэтага хлопца. Яго адштурхне аб гэты прадмет. Не ведаю, што за ён. Гэты памрэ аб сцяну, але мы стрэльнем яшчэ вось у гэтую каністру, якая падштурхне яшчэ адну выбуховую. І яна забіла і таго яшчэ. Цудоўненька, вы паглядзіце. Ну, што магу? Мне патрэбна яшчэ адзін ход, каб скончыць з гэтым. Ну, давайте, тут хлопец яшчэ адзін выбежыць, але мы разбярэмся, ўсё ў парадку. На жоўтую лінію. Так, атрымалася добра. Мне падабаецца, што яшчэ атрымалася гэта забіць. У Джен бонус скончыць за 3 хода. То бок, ну, я магу, мне падаецца, мне хопіць. Вось выбег хлопча. Я магу літаральна стрэльнуць вось так у яго. А чаму я не магу адштурхнуць яго? Давайте тады коктейлі гэты. Тут мы просто ў яго стрэлям. Мінус ён. На жаль, мне спатрэбіцца больш, чым 2 ходы, бо мне спатрэбіцца яшчэ дабегчы. Тут займае пэўны час. Новы чалавек не выбежыць, таму без розніцы. Ну всё, прабеглі, зачынілі дзверы. Можна... Ой, не, стой. Можна бегаць. Кончылі ўзровень, просто забіраем рэчы, якія тут засталіся. Ёсць. Поехали, давай.
Вось таких мелкіх узроўняў на праходжанне па тыпу такіх пазлаў невялічкіх і складаецца ўся гульня. Яны не рандомныя, яны прагенераваныя, падрыхтаваныя вось гэтыя пазлікі з дадатковымі місіямі. Зараз мы на папярэдняй зрабілі ўсе 2 квеста. Тое, што за дзвярыма выглядае дрэнна. Дакладней, я не ведаю. Яны не даюць мне дакладнага відарыса, як у Зена, але адчуваецца даволі непрыемна. Ты павінна зайсці першая. О, цудоўна. Слухай, калі б ты магла падымаць мёртвых таксама, памерлых таксама, тады крыкні, калі ласка. Просто скажы, і я бы адразу пабягу туды ўнутр. Але калі не, ты адзіны чалавек, хто можа бяспечна сёння памерці. Мне не падабаецца ніводная кавалак гэтага сказа. У асабістасці частка, у якой ты маеш рацыю. Квест. Забейце Джен. Цудоўна. Джен, памірай. Падняць Джен. Я магу неяк? Ну так, у прынцыпе. Я магу забегчы вось так, той хлопча ўсё роўна нічога мне зрабіць не зможа. Стрэльнем у Джен. Падымайся. Разляглася. Касцюм квеста, на яго адпраўляецца 1000. Чамусьці мне аўдыёпаведамленне не прыйшло, гэта дзіўна. Давайте-ка... я што жадаў, я чаму сюды прыбег? Я магу кінуць вось гэтую шкляначку сваю і закрануць хлопца за кутом у этом. Ёсць. Магчыма, граната я яшчэ магу яго штурхнуць моцна, не? Вось так. Не тое, каб ідэальна атрымалася. Давайте яшчэ стрэлім вось гэта хлопца, няхай ляціць. Бывай. І... Так. А што за... Не разумею. Нейтралізаваныя. Калі на вас накіраваны прамень нейтралізацыі, вы не можаце выкарыстоўваць ніякія заклёны. У асноўным вы можаце рабіць нічога, акрамя кідання рэчаў і перасоўвання. Яны заўсёды цэляцца ў таго, хто бліжэй. Разумеў. Ну, я разлічваў на гэтым, у прынцыпе, ход свой скончваць, бо не тое, каб шмат. Можа, я не вельмі ўдала скарыстаўся. Маланка дваіх не зачапіла бы? А давай, дакладна. Няма ж малан... Не, пачакай, альбо ёсць. Ёсць маланочка. Так, дакладна. Ну, тут, в прынцыпе... Мінус. Прабегчы ў яе не атрымаецца. На гэтым ход скончваем. Што ў нас за квесты яшчэ? Скончыць на другім ходзе. Это будзе складаненька трошки, але магчыма. Вось так і выкидываем яго. Бывай. На гэтым у нас скончваецца. Забіраем просто рэчы. Оп, дзверы адчынілі. Скончылі ўзровень. Цудоўна. Добра. Мы прыйшлі. Яны схавалі мой рыштунак у наступным пакоі па дарозе ў вязніцу. Так. Што мы шукаем? Vessels or channels? Я там не буду думаць, што гэта такое, таму што сам не ведаю. Я не ведаю, што гэта значыць. Яна таксама. Добра. Я толькі ведаю слова аркана з тэлебачання. Ніхто не вучыў цябе гэта рабіць? Калі ты ажыўляеш памёрлага у аперацыённай,
Ніхто не з'яўляецца да цябе і прапануе праехаць у школу чараўнікоў. З'яўляюцца копы, так, у лабараторныя прапановы праехаць у лабараторную колбу, і калі ты выберешся адтуль жывым, то пад зямлю. Выбач, я не спрабавала, як это, ну, сыходзячы на цябе адносяцца. Я просто здзіўлена, што ты можаш выкарыстоўваць вось гэтай крыніцы нетрэніраванай. Я ўсё яшчэ не разумею, што гэта такое. Патлумач, што такое крыніца. Ключ, які ты выкарыстоўваеш, каб адчыняць парталы. Калі прадмет дазваляе табе зрабіць штосьці, што адрозніваецца ад тваёй асноўнай магчымасці, гэта крыніца. Іншы чараўнік, які насіў яго дастаткова доўга, іншы чараўнік насіў гэты прадмет дастаткова доўга, каб упітаць у сябе частку яго магіі. Так што твой ключ. Дилер у масцы чэрапа даў мне гэта за тое, што я вяртал да жыцця яго партнёра з кетамінавага авердоз. Забыўся. То бок яна мела нейкі досвед у такіх парталах. І любая рэч, якая паляпшае тваю асноўную здольнасць, гэта з'яўляецца каналам. То бок твая палачка гэта канал, і твая мятла гэта весел, ну вось крыніца гэтая. Божа мой. Ну, я маю на ўвазе, гэта не аперацыя над мозгам. Я зусім забылася, што я прынесла з сабой сваю мятлу. О, так будзе значна прасцей. Новая магчымасць. Брум-бридж. Што гэта? Выскачыце з бліжэйшага акна і увайдзіце ў пакой з любога іншага акна. Пакуль месца ёсць. Ха-ха! Ачмурэнна. Перадазіроўка, дзякуй вялікі. Ну што, тады прорываемся? А я магу адразу? Тут без розніцы канкрэтна ў гэты момант. Што у нас абавязкова? Скончыць на першым ходзе. Ага, не, гэта будзе складаней, чым я думаў. Адматаем. Яна можа адразу праляціць з акна? Не, з акна не праляціць. Ну, тады я пачатак, але я не магу паставіць у іншым месцы. Прорываемся тут без варыянтаў. Это дзеянне абавязковае. Мы даем вось ёй лекарке. Няхай кідае свой седатыўны коктейль. Ты у нас, калі ласка, кінь гранату. Блін, яна ж тады не дастрэліць. Я магу тады... Блін, я жадаю яго выпну. У меня ж портал ее. Что я придумал себе проблему? Портал. Ось так. Ты. Калі ласка, туды яго. Не, недастаткова. Малан... Не, блин, а чаму я не могу яго адштурхнуть? Таму што я как седатыўны коктейль не кінуў яшчэ ў гэты момант. Добра, пачынаем яшчэ раз. Портал. Седатыўны коктейль. Страляем. Ён улятае ў бездань. Дрэнна. Непарадак. Вернем назад. Трэба па-іншаму. Калі я жадаю гэта за один ход скончыць, то мне патрэбна больш эфектыўна гэта ўсё карыстаць. Зачыняем зараз дзверы. Выкарыстоўваем седатыўны коктейль. Адчыняю дзвер. У прынцыпе, вось я і прадзяўбаўся. Яна не можа адсюль дзвер адчыніць? Не, яна не бачыць там. Ні халеры не бачыць. Паспрабуй адразу Джен у іншы пакой залецець з мятлой.
так яна ж мне патрэбна для таго, каб адштурхнуць. Я ж не магу гэтага хлопца закінуць кудысьці. Мне ж, ну, мне патрэбна... Я магу праляцець, я зразумеў, вось да вакна я праляцеў, і магу зараз высадзіцца вось там, напрыклад. Вось такім чынам. Але я квест тады не зраблю. Мне патрэбна за адзін ход усё зрабіць. Яна там можа тэарэтычна. Нават не ўпэўнены, як яна. Вось так вось. Блин, она сама себе. Вось так можна. Яна можа адной гранатай усіх вырубіць. Там яна разбярэцца, гэта не праблема. А калі дзверы адчыніцца, снайпер свайго не зачэпіць? Дакладна, слухай. Давай паглядзім, Зараз паглядзім, што атрымаецца. Я не заўважыў, што ён цэліцца ў дзверы. Выкарысталі. Ён стрэліў свайго сябра. Але гэта яго не забіла. Гэтага недастаткова. Я бы пакінуў не на яго, не на вялікага. Я бы вялікага выпхнуў адразу. Блин, я реально не ўпэўнены, як магу гэта зрабіць за адзін ход яшчэ пакуль. Я жадаў бы пхнуць вось гэтага хлопца адразу. Каб я мог перасоўвацца 2 разы. Ну, за лекара. Паглядзіце-ка. Пачакайце-ка, я магу іх памяняць месцамі, не? Вось так. Цудоўна, гэта ідэальны варыянт. Яна прарываецца першай. А яна кідае сюды партал. Усё, я вырашыў сваю праблему. Вось так яна робіць. Прабягае да дзвяры. Зачыняе гэтыя дзверы. І на гэтым яе ход, у прынцыпе, усё. Далей працягваем. Джен страляе. Не страляе, не халера. Я магу яе размясціць ужо ў іншае месца, альбо гэта не працуе так? Не, тады яна не можа страляць. Снайпер штурхае да сцяны, яму хутчэй за ўсё не хопіць дальнасці, мне падаецца. Ну давай паспрабуем. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Мне падаецца, можна забіць проста на квест і працягнуць. Так, адчыняем. Пакуль не адчыняю дзверы, кіну... Ён ужо пад статусам. Добра. Выкарыстаем. І вось, яго не штурхае дастаткова. Так. Не, гэтага не хопіць. Але ён ужо з затрутай. Я яго просто не штурхнуў нават. Гранаткай, калі я жадаю скончыць гэта ў адзін ход, мне патрэбна зачыніць за Джен. Ну тут складана, мне падаецца не зусім у мяне пакуль не хапае ў персонажа здольнасці, каб мне патрэбна больш анлокаў ім узяць, каб зрабіць гэта. Мне падаецца, мне літаральна аднаго хода не хапае. Я спрабую зараз зрабіць максімальна эфектыўна з тым, што ёсць. Давайте полностью отмотаю на самый-самый початок. И зроблю просто с максимум того, что я могу зробить пакуль. Так. Джен пробивается. Лекарка у нас бярэ і пробягаю вы сюды. Адчыняе дзверы. Кідае гэты коктейль. Ёй же патрэбны коктейль, правильно? Так, спатрэбіцца коктейль, каб от гэтага. Кідаем коктейль. Прывідны партал, вось ён тут не дацягваецца, яму яшчэ далей штурхаць. Тут адзінае месца, куды яго можна запіхнуць. На гэтую дзверы, на жаль, нельга накінуць. Таму я буду зараз проста праходзіць з тым, што я магу. Мне падаецца, яшчэ трошачкі магчымасці не хапае. Так, Джен можа заскокнуть вось сюды, проляцеть, кинуть гранату на гэтых двух і выкнуць іх нахрен. Пасля чаго можна, у прынцыпе, і адчыніць дзверы. Дадаткова яна да вакна гэтага можа проляцець. Вось тут хлопча. Што, яна можа проляцець да дзвяры? Там акно ёсць. Цудоўна, зачыняем гэтыя дзверы. Вось так яно бы было бы, толькі адна праблема. У нашай лекаркі няма магчымасці зачыніць гэтыя дзверы. Там проста не існуе такого варыянта.
Таму я пакінуў, ну вось на другі ход. Это адзінае, што я не магу зрабіць. Так, на гэтым скончыў наш ход. Убягае хлопча. А, портал зачыняецца ўжо. Халера. Добра. Джанка і ласка. Тут трошечки дапамога патрэбна. Твоя. А, нет. Вось зараз твоя дапамога патрэбна. Мінус. Разабраліся. Калі адразу бэнкс да дзвяры. Калі адправіце яе адразу да дзвяры... А, у сэнсе зачыніць... Не-не, тут вось гэтая дзверы, якая ў першым пакоі. Вось ёй праблема асноўная. Бо тупа па менеджменту я не бачу, як... Мне патрэбна, каб Джен... Не Джен, а Бэнкс была адначасова ў двух месцах, дзе гэта я амаль не магу уявіць, як гэта зрабіць. У якая ў яе лётаючы крышталікі ёсць? Чэрэп бачу. Яшчэ адзін крышталік. Косткі нейкія. Колькі ў яе змяшчаецца там? І колькі чэрапоў ёй патрэбна? Добра. Так, миссия. Вернуть привидный череп Гарри. Вернуть тебе в травма трансференс. Не ведаю, что это такое. И узгадать, что у Джен есть мятла. Зроблено. Жаночая трубачка. Так. У прынцыпе, пакуль Джен выглядае ў сваім касцюме гэтым няблага, але ўсё ж таки мне падабаецца яе стандартны больш трошки. Давайте-ка яе... А, я потом толькі змагу. Перкі. Зараз, калі перкі пайшлі, ёсць у Бэнкс. О, прыгоженька як. У яе тут набралося ўсяго. Што яшчэ? Яшчэ далей будзе адштурхоўваць. Угу. А, не, больш здароўя буду страчваць. Добра. У цэнтральнай цэлі яна яшчэ далей будзе адштурхоўвацца, цудоўна. І пашкоджанне па аднаму пашкоджанні кожнаму, хто трапляе ў кактэйль. А і атрута ў дзверы, так, пакуль выглядае вельмі карысна. Выкарыстоўванне двух дзвярэй, я хутчэй за ўсё возьму гэта. Так, інтэрсепт. Во, вось гэта. Не-не-не, я думаю, можна зараз будзе дзве... Калі цэль будзе ткнута проста перад дзвярыма гэтымі, то яно, гэты партал засасе цэль унутр. Я вось гэта возьму, бо вось літаральна, мне падаецца, папярэдні ўзровень магчыма было зрабіць на максімум, літаральна з гэтай магчымасцю. Бо тады для Джен не абавязкова нейкая асабістая... Ну, я магу парталу ў большая колькасць мест скінуць, каб яго зацягнула ўнутр. На жаль, у мяне просто літаральна там крышачку не хапала. Так, ёсць. Знешні выгляд. Давайте паглядзім, што ў яе ёсць. Ну, гэта просто іншы колер. Добра. Што ў яе... Я заўсёды там кроў капае. Так, заўсёды кроў капае. Добра. Тактычны візард. Таксама, яны прыгожыя, але ж у стандартных больш дэталяў. Мне не падабаецца, што амаль у кожнага скіна гэта альбо колер просто змена, ну, збольшага, альбо губляюцца кавалкі, таму што яны трошки распавядаюць гісторыю. О, вось гэта неблагі, мне падабаецца. Культавая фаза, так. Медыцынская школа. DSMD. Неблага, таксама. Але, зноў жа, гэта рэколера літаральна вось гэтых трошкі варыяцыя. Ну, добра. Я пакуль пакіну стандартную, мне ўсё роўна няма столькі перкаў. Далей глянуць. Ну, вось гэты. У сэнсе, вось гэта меўся на ўвазе, так? Гэта ў большасці. Я не гавару, што пра кожны, так сказаць, але вось взять, напрыклад, нашага хлопца, як ён, Зана. У яго літаральна вось 3 рэколера, і яны... Мне падабаецца вось гэтая штука з яго гадзіннікам бясвочным. Вось, бо нідзе больш такога няма. Трошки нагадвае, ну, трошки гавораць, не гаворачыя дэталі. Але цалкам іх менш становіцца, чым у стандартным. Тыпу падлетак, студэнтка, доктарка. Так, і жарт гэты заўважыў. Так. Так, ну добра, давайте, у нас атрымліваецца мапа. Мапу нам дадуць, хутчэй за ўсё, далучыць пазней.
Місіі так абраныя, чаткі я не буду праходзіць іх, бо зноў жа мне складана, мне весела, але складана перакладаць іх жарты. Гэта трошки, скажем так, забірае энергію. Бэнкс, не ведаю, ці гатовы ты аб гэтым гэта абмяркоўваць, але ты ведаеш, навошта яны забралі цябе? Лів жадала, каб я забіла яе. Вы бач? 3 разы пасля таго, як мы прыехалі ў Ліболі. Яна знікала на некалькі гадзін, вярталася уся прапацеўшая і трасучаяся, і наказвала мне, каб я забіла яе і вяртала яе зноў. Это не тое, чаго я чакала. Яна выглядала хворай. Падняты пульс, патлівасць, пашыраныя зрэнкі, пашыраныя гэтыя самыя ноздры і трэмор. Але я хірург, дыягназы гэта не мая справа. О, зноў жа, Дэрал. Котка на фоне. Ён тут ён ёсць. У гэтых трох мне арыгінальныя больш падабаюцца. Так, я ўвогуле вось вярну зану. Блин, я забыўся, трэба было яшчэ ёй. Ну, нічога, мне падаецца, мне дадуць яшчэ магчымасць. Это не тое, чаго мы чакалі. І што пасля таго, як ты вяртала яе? Спакойная, сабраная, просто гэта самае, ну, ідэальнае здароўе. І яна больш не... She didn't bitch about the whole thing like some people. І яна больш не задавала розных пытанняў, як некаторыя людзі. Глядзіць на Зена. Я зразумеў. Яна не была bitch about, ну, карцей, скардзілася на сваё падняцце, як некаторыя яна глядзіць на Зена. Ці можа яна спрабуе адкласці нейкую хваробу, якая яна не можа вылечыць? Эталон, дзякуй вялікі. Кардынал. Заўсёды 10. Але чаму толькі 3 разы? Спатрэбілася бы кожная гадзіна, каб трымаць яе стабільнай. Гэта пужаюча. Мне не падабаюцца неадказаныя пытанні. Сур'ёзна? Я жыву дзеля іх. Я ведаю, што атруціла вас, калі вам гэта дапаможа. Нягледзячы на тое, што я сказал толькі што, калі ласка, распавядзі. Гэта павольная атрута друідскай мафіі. Систлекіс. Систлекіс. Окей, добра, я не буду гэта перакладаць нават. У вас былі маленькія кропачкі кропачкі на вас, калі я падняла да таго, як я падняла вас. І ліфт толькі наняла нейкага друідскага забойцу. О, гаўно. Я павінна сказаць, гэта даволі разумна. Мне не патрэбна гаварыць аб гэтым. Гэта ўвогуле апцыянальна, каб гаварыць гэта. Як ты будзеш забіваць хлопца, які прадбачыць усё? Зрабіць гэта так, каб ён не даведаўся, што ён ужо быў забіты да таго, як ужо будзе занадта позна. На чым ты ўвогуле баку? На тваім, вядома. Але я фрылансера. Так што, калі б яна мне заплаціла, ну табе лепей быць хутчэй. Мой кантакт гаворыць, Лів падрыхтоўвае сваю каманду сёння перад тым, як яны адправяцца. Калі мы зайдзем хутка і ціха, мы, магчыма, даведаемся штосьці наконт наступнага крока. Бэнкс, мы ўжо зусім разлічыліся, але калі ты жадаеш... Калі ты не супраць, мы бы маглі бы скарыстацца тваімі магчымасцямі. О, я збіраюся з вамі. Пасля ўсяго таго, што яны зрабілі са мною, наступны раз я застралю Лів Кеннеді ў галаву. Яна застанецца так, яна так і застанецца. Пацалунак чартапалоху, дзякуй вялікі. Я не настолькі добра ведаю расліны.
Ну, гэта Reconnaissance Mission, гэта, ты памятаю, місія па там самому, па разведцы. Таму нам спатрэбіцца трошкі абмеркаваць нашыя мэты па дарозе, але паехалі. Добра. Для тых, хто можа не сачыў за сюжэтам і не ведае, што адбываецца, у нас ёсць групоўка з 3 персанажаў зараз. Магчыма, яшчэ дакладна не скажу. І яны пакрыху спрабуюць у гэтым магічным сусвеце, яны спрабуюць спыніць чалавека і групоўку ўвогуле друідскай мафіі, якія штосьці хутчэй за ўсё збіраюцца пачаць новую 5-ю сусветную вайну ў гэтым сусвеце. Так што наша мэта выратаваць сусвет, і яшчэ праблема толькі ў тым, што былая калега вось гэтага хлопца справа, чарадзея, яна, скажем так, можа быць хутчэй за амаль сам час, яна амаль імгненна рухаецца і вельмі небяспечная. Так што яна будзе даволі праблемным ворагам для нас. Так, добра. Зацішваючыя ауры ўжо накладзены, нейкай трывогі ў гэтым пакою. Калі мы хутка зайдзем у гэтай, ну, прорвемся скрозь яго, ніхто нават не даведаецца, што мы тут. Можете паказаць нам, што можа рабіць прывідны чэрап Гары? Ну, калі дакладна, гэта будзе рашэнне самога Гары, але я паразмаўляю з ім, каб ён накіраваўся на перамогу. Гары? Што ты можаш рабіць? Так, 6 ворагаў вырубіць у гэтым пакоі. Дадатковыя квесты, пакуль з імі разбярэмся. Гары, спектральны чэрап. Пашкоджвае ворагам, калі праходзіць скрозь іх. І адскоквае ад сцен адзін раз. То бок, якая штука. Ага. Ну, усё пачалося. Ён не адштурхоўвае, я так разумею, так? Не падаецца. Я зараз проста паспрабую. Ага, і гэта дзеянне. Добра. Наскрозь б'е, так, ён пролетае скрозь усё і можа ад... Блін, я ўпэўнены, там ёсць паляпшэнне, каб ён некалькі разоў так вось скакаў. Я жадаю яго пабачыць. Вось можна прабіць 3, але, на жаль, яны ад гэтага не памруць. Тайм-буст, дакладна. Давайте просто пагляджу. Я жадаю зразумець, як гэта працуе. Ці можа ён адштурхоўвае цэлі. Я так разумею, не. Ну такое. Калі б ён мог трошки іх штурхаць, гэта было бы проста імба. Так, у нас ёсць 2 цэлі каля аб'ектаў, якія могуць іх забіць імгненна, то бок акно і вось гэтае хлопча каля электрычнасці стаіць. Вось гэты цяжкі хлопец, ён, на жаль, стаіць, я не ведаю, ці калі я перасунуся вось сюды. Ён усё яшчэ страляць у нас не можа, добра. Што я магу яшчэ зрабіць? Квесты. Скончыць до конца другого хода. Бэнкс. Атакаваць 3 ворагаў спектральным чэрапам. І Зан заставіць каманду выкарыстаць 5 розных магчымасцяў у один ход. Ну, з Зеном я не упэўнены до конца. Давайте вось так. Это у нас будзе один квест. Няхай яна таксама прорываецца. Маланка яна можа... ну гэта улеціць толькі на один. Назад. Коктейль. Зараз прорываемся. Я зараз хутчэй спрабую просто прайсці гэты узровень.
чым поўнасцю яго... Я магу дацягнуцца да трэцяга? Магу. На жаль, мне бы было бы ідэальна, каб я мог стварыць дзверы. Яна можа дабяжаць сюды? А, не? Яна не дабяжыць так. А вось так. Яна бачыць цудоўна. Эй, я ж сам не бачу. Вось так, ствараем дзверы. І хаваемся за яе. Зараз тут маланка вось так, маланка вось так, і вось таго хлопца. Мінус. Яны, гэтыя двое, павінны памерці тупа за сваёй атруты. Тыя у нас не атручаны. Магу я нешта зрабіць? Давайте просто стрэлям. Гэта не памрэ... А, не, яны абодва памруць, так? Это шок. Я возьму ёй магію. І... разбярэмся з імі вось так. Вось гэты хлопча павінны пабегчы тады. Хаваемся. Хаваемся. Гэта наш першы ход. Прадбачанне. Яны паміраюць ад атруты. Канец хода. Забіраем лаптоп. Яшчэ нейкая інфармацыю? Не. Добра, скончваем. Там жодненькая на сцяне, калі вораг стукаецца, гэта дадатковы дэмэдж. Так, я заўважыў. Ну, то бок, калі ўзаемадзеянне. Просто што... Ну, без гэтага я бы папярэдні ўзроўні не прайшоў. Некаторыя. Увогуле, аб любы аб'ект можна стукнуць. Пра жоўтае ты, можа, маеш на ўвазе гэта электрычнае. Таксама я заўважыў. Яны, я так разумею, увогуле імгненна забіваюць. Так, наступны пакой. Што наступнае? Афіцэры. Гэта адзіныя людзі тут, якія не будуць страляць па нам, як толькі заўважыць. Але толькі таму, што... Але толькі таму, што ў іх ёсць загад спачатку падняць трывогу. Мне гэта не падабаецца. Сёння нават горш. Любая трывога ідзе адразу да Лів. Лів, нагадваю, гэта дзяўчына, якая можа імгненна перасоўвацца. Яна спідстар у нас, просто дурненькі. Так. Яны эвакуюцца раней, і мы страцім іх... Ну... Іх трэйл, сляды. Калі ты лічыш, што гэта горш, ты яшчэ не бачыў, што як выглядае рана ад кулі. Не, зразумела, дакладна для нас жыццё пойдзе сваёй чаргой. Але мы тут спрабуем вайну спыніць. Калі ласка, ну я не магу гэта нават перакласці нармальна. Не буду нават змагацца з гэтым. Так, трое, усе афіцэры. А як яны будуць падымаць трывогу? Я так разумею, гэта на сцяне пабягуць. Ну добра. Зайшлі афіцэры. Нам нельга дазволіць ім дабегчы да панелі, да якой яны накіроўваюцца. Іх шлях паказвае, як далёка яны могуць прабегчы ў фазе прадбачання. Усе ўтраіх пабягуць туды. Гэтага вырубіць прасцей за ўсё. Ён проста возьме і вылеціць у акно. Я магу нават скарыстацца трошкі вось так. Джин у нас зараз мае магчымасць бегчы, страляць і бегчы. Вось такую. Вось так. Яна можа прабегчы яшчэ далей. Але пакуль я тут пакіну. Прорываемся з гэтага боку. Адзіны толькі з іх не дабяжыць. Адразу давайте портал, калі ласка. Што у нас ёсць?
Разобрацца з усімі ворагамі за адзін ход. Ударыць па тром ворагам спектральным чэрапам. Вось гэта будзе самае складанае. Давайте адмыкаем. І адразу пачну з гэтага. Не магу я вось так. Ага. Не магу я так. Хутчэй за ўсё без... Ёсць верагоднасць, што без... А не, вось, глядзіце, магу прабіць. Ёсць. Так. Джен у нас прорывается. Вось так. Гранату яшчэ у гэтага хлопца. Я думаю, тут одно дзеянне яшчэ. Вось так. Таймбуст. Бэнкс. Бэнкс у нас накладзе яшчэ статус на вось гэтага хлопца. Яго адштурхнула. Не ў самае прыемнае месца адштурхнула, калі шчыра. Але я магу зрабіць вось такую штуку. Прадбачанне. І зараз вось гэты коктейль. Мінус. І граната. Бывай. Нам яшчэ што-небудзь патрэбна ў гэтым пакоі? Не, нічога. Скончваем. Мы тут цудоўна і без маланкі справіліся, ўсё ў парадку. Добра, мы прыйшлі. Калі мы можам пачысціць гэты пакой без аніякай трывогі, мы можам... Я магу прадбачыць у пакой брыфінга і зразумець, што там адбываецца. Нагадваю, ён ідэальны разведчык, калі ён знаходзіцца каля чагосьці, што ён можа даведацца праз секунду. То бок, напрыклад, калі ён можа падглядзець пароль альбо вось размову ў пакоі, які ён нават не заходзіць, ён можа проста ўвесь гэты час чакаць каля пакоя і слухаць, не заходзячы у пакой сам. Так што ідэальна, нам проста патрэбна дабрацца да месца, дзе ён можа спакойна параслухаць усё. Так. Ці будзе гэта проста? Не, я бы не сказаў, што гэта будзе проста. Магчыма, самы час для траўма трансферэнс, я не ведаю, што гэта такое. Я нават баюся спытаць. Я амаль баюся спытаць, але не зусім. Што гэта такое? Дазваляе мне пераносіць траўмы. Я кастую яе на цябе. Потым я атрымліваю, хто наступна атрымае пашкоджанне у той момант, калі іх атрымаеш ты. Вау, механіка якая. Мне падаецца, нешта было ў клятве Гіппакрата аб гэтым. Я выстраліў табе ў галаву учора, каб выратаваць цябе. Гіппакрату трэба дабрацца яшчэ да майго ўзроўня. Так, трансферэнс. Абярыце таго, каго вы жадаеце абараніць, а потым ахвяру. У наступны раз, калі сябар ваш будзе пашкоджаны, цэль будзе пашкоджана, ахвяра атрымае гэты удар. Добра. Давайте ўрываемся. Што у нас яшчэ? Скончыць за 2 хода, перанесці 4 пашкоджання. Нам трэба ў першую чаргу разабрацца з афіцэрамі, ну як мінімум, як максімум, не ўпэўнены. У нас ёсць яшчэ вось гэты уваход. Ці магу я... Джен, давай ты ласка так зайдзі. Цікава, вось зараз я жадаю паглядзець. Прарок. Я ж магу таксама на прарока накладваць гэта, правильно? Трансферэнс. І абіраем ахвяру, на каго перанесці. Давайте вось на гэтага. Я вось не пэўнены, што ён памрэ ад гэтага.
патрэбны як мінімум адзін хлопец у пакоі. Я магу таксама выкарыстоўваць гэта тэарэтычна на ворагах. Я зараз эксперыментую, я дакладна, гэта не маё канчатковае дзеянне, я проста жадаю разумець. Так, я магу хакнуць турэль, якая будзе атакаваць кагосьці яшчэ. Вось яна. Спектральным чэрапам. Спектральным чэрапам яна не толькі шмат можа зрабіць зараз. А давайте вось так стараем. Не, такое сабе. Неблага па пашкоджаннях, але мне лепей кінуць кагосьці ў дзюрку. Напрыклад, адчыніць партал і кінуць коктейль. Ага, гэта не дапаможа, добра. Зан. А чаму ты не прабіваеш? Стабільнасць. Резіст... А, і мне патрэбна, каб яго перасунуць, мне патрэбна кінуць усё ж такі коктейль у яго. Вось зараз такім чынам. Зан, паспрабуй-ка пастраляць. Цудоўна. Разабраліся з аднім. Магу прадбачыць. Так, турэль разбярэцца з бягучым хлопцам. І наш прывід памрэ. Мне падабаецца гэты варыянт. Толькі, блин, ёсць памылка адна. Турэль і так разбярэцца з цэлью. Давайте я перанесу. Вот самому пачатку пашкоджання у мяне ёсць, якія я жадаў перадаць. Давайте іх пазней. Насамрэч, я не вельмі часта карысталася гарыя. Спачатку коктейль. Так. Зноў жа, паўтараем амаль тое ж самае. Я жадаю размясціць сваю копію. Я жадаю прабегчы сюды. Атакаваць. Вось гэтым адштурхнуць. Таму што ён інакш мне... Я мог бы тэарэтычна прабегчы скрозь яго, бо гэта было бы таксама файна. І яна можа прабегчы. Так, мне падыдзе гэты варыянт. Там пашкоджанняў больш. Хакнуць турэль. Ёсць. Па ідэі, турэль павінна разабрацца з гэтым хлопцам. Яна не паказвае, што яна яго не заб'е. Дзіўна. Зараз зноў жа скарыстаюся прадбачаннем, але крыху пазней. Так. Дзверы. Пакідаю дзверы тут. Патрэбіцца коктейль. Ёсць. І перадачу пакуль я не буду гэтага, ну, нашых магчымасцяў пакіну так. А ты забягі сюды і стрэль. У прынцыпе, яго можна і ў іншае месца перасунуць. Вось так. А, там же яшчэ чалавек забяжыць. Давайте яго на прадбачанне паставім. Вось так. І, калі ласка, сустракай наступнага, хто там з'явіцца. Прадбачанне. Застрэлілі гэтага хлопца. Я магу перадаць, вось зараз яно будзе карысным, трансферэнс перадаем адсюль вось на гэтага хлопца. Альбо нават назад яму. Паглядзім, што атрымаецца. Прадбачанне. Ён страляе нашага клона і забівае яшчэ аднаго афіцера. Мне падабаецца гэты вынік. Аджан можа яшчэ бліжэй падляцець. Яна можа, у прынцыпе. Проста яна не апынецца каля дзвяры, і я лепей пакіну гэта на выпадак, калі мне гэта рэальна спатрэбіцца. Хутчэй за ўсё, вы зараз на гэтым ходзе. Бо трэба ж будзе дзверы зараз зачыняць. Ну давайте. Што ў нас там до канца другого хода нам трэба будзе гэта зрабіць? Ты маеш рацыю, насамрэч. Джен можа адразу... А, гэта ўсё роўна 2 разы за бойку. Яна там не тое, каб шмат зробіць. Ну да, давайте наступны ход, каб не патрэбна было на ім рабіць. У любым выпадку я бы гэта першае, што зрабіў. Прадажу зноў паглядзім. Усё, яны адзін аднаго там пазастрэлілі. Адразу памёр адзін чалавек. Так.
Джен можа зачыніць гэтую дверь. Стрэльнуць у гэтага хлопца. Прабегчы сюды, бо гэта её магчымасць. Я ўзяў ёй, каб яна была хуценькая у нас. Ты у нас прабегі, калі ласка, сюды. І стрэльні вось у гэтага хлопца. Забіраем інтел і паставім яму... Трансферэнс у нас скончыўся, так? Скончыўся. Коктейль, калі ласка. Таймбуст? Не, таймбуст шкада трошки. Я жадаю яго забіць. Я магу... Мне ж патрэбна за гэты ход. Так, но мне патрэбны таймбуст. Ну, давайте чэрапам тады просто. Не коктейлем, а просто стрэльным чэрапам. Усё. Зараз яна можа прабегчы. Там яшчэ адні дзверы, я не заўважыў іх. Халера. А у мяне ёсць... блин, я зараз прадзяўбаю толькі з-за таго, што я не пабачыў там гэты. Я вось гэтую дверь не заўважыў. Я літаральна думаў, што гэта ўжо ўсё. Вось такая вось халера. Так. А мотлустага за нам, а на ячейку, куды чырвоны пабяжыць прадбачанне, там можна было, там варыянтаў было шмат. Я просто нават расслабіўся, таму што гэта ўжо літаральна была перамога. Вось толькі апынулася, што не перамога, не халера. Давайте адматаем трошки. Бо гэтыя двое, тут, у прынцыпе, можна на самы пачатак... Ёсць у мяне хоць нейкая магчымасць. Не, ніхто не дабяжыць так далёка. Я магу адзінае, што зрабіць карыснага, гэта адразу застрэліць таго, хто забяжыць. Прадбачанне ў гэтым напрамку. Ты ў нас, калі ласка... Вось так. І маланачкай дваіх. Просто разбярэмся. Блин. Мне не падыдзе гэты варыянт. Маланачка не падыходзіць, таму што мне патрэбна выкарыстаць сваё перасоўванне, зачыніць дзверь. Стрэльнуць са звычайнай, вось так. Пабегчы на новай дзвяры, таму што гэта працуе толькі са стандартнай зброі, самай пачатковай яе. Яго так можна пхнуць просто, я так разумею, памрэ. Вось такім чынам. Можна перагуляць узровень. Я не думаю, што гэта таго варта. Ну, па тыпу, я не жадаю... Я бы, можа, сядзеў бы і нагуляў бы у яе шмат гадзін, каб аптымальна ўсё зрабіць, але мне падаецца, лепей ўжо туды рабіць праходжанне поўнае. То бок, мы адчыняем як мага больш магчымасцяў за той час, калі праходзім у першы раз. Калі ў нас адчынены ўсе магчымасці, значна прасцей гэтыя квесты рабіць. Вось. Аптымізаваць можна, але занадта я засіджвацца на стрыме з гэтым не жадаю, бо мне падаецца, гэта не самы цікавы, цікавы геймплей, з якім цікава назіраць. Я не ўпэўнены, але, просто мне падаецца так. Так, я магу сабраць гэты прадмет. Ну, і, ў прынцыпе, просто на гэтым скончыць пакуль свой ход. Здарова, мне Егорый. Мы зараз за тактычных чараўнікоў разбіваем твары. Так, ёсць. Гэта, я атрымліваецца, усе квесты я не скончыў бы на другі ход толькі. Ну, нічога, не самы дрэнны квест. Я крыху прадзяўбаў дзверы адні. Ён можа прадбачыць будучыню і зараз якраз такі даслухае, што яны там гавораць. Ён літаральна знаходзіцца ў гэты момант у пакоя, але ён кожны раз знаходзіцца ў ім на секунду наперад. То бок ён прадбачыць, што будзе, калі ён зайдзе ў пакой, і такім чынам ён, калі знаходзіцца каля дзвярэй, можа бясконца падслухоўваць, што яны гавораць, так быццам бы сам знаходзіцца там унутры. Так. Я так разумею, вось гэты хлопча злева у касцюме, гэта і ёсць адзін з друідскай мафіі.
Так, мы едем у Калан другой, і мне патрэбны усе, каб усе былі, ну, усе ведалі. Я жадаю, каб усе былі на адной старонцы, гэта ангельскі выраз, каб усе былі на адной хвалі. Але яна яшчэ удакладняе не толькі на адной старонцы, але таксама на том же самым сказе, што, ну, не зусім звычайнае удакладненне. Перад тым момантам, як мы пачнем. Один неправильный крок у Ліболі, вы разлуеце мяне. Неправильный крок у Калане, вы больше не побачыце сонечнага святла. Так что давайте послухаем. Орион. Stay Canine. Canine гэта ж сабака. Я не ведаю, чаму яно гэта гаворыць, але зноў жа тут жарты і свае выразы ёсць нейкія. Хутчэй за ўсё маецца на ўвазе, будьце спакойныя. Накіроўцеся да сховішчаў, разнюхайце ўсё наконт сховішчаў маны. Добра, Боры. Гэта яны... Stay Canine, ён жа друід, ён можа ператварыцца ў сабаку. Нешта мне ў галаву гэта не прыйшло. Так, заставацца сабакам, ісці да сховішчаў, внюхаць усё наконт маны. Гэты хлопча, Боры, адразу у штаб, весці сябе ціха, нічога не падпальваць, не падпальваць нічога важнага, пакуль мне не скажуць наконт маны. Нічога не падпальваць да таго, як табе не скажуць. Так, вядома, добра, ніякіх моцных вогнішчаў. Стив, у мяне ёсць пытанне наконт маёй ролі. О, божа. Хутчэй каментарый. Мне проста падаецца, я магу прапанаваць больш, чым толькі мой бэджык. Ён паліцэйскі, калі што, вось гэты варлок, трафік варлок ён. Ты гаварыла, што гэта дапаможа нашаму прыкрыццю, але калі б я мог бы быць у камандзе, якая прарываецца ў сховішча, я не твой HR-менеджер, Стив. Мне не патрэбна, каб ты адчуваў сябе карысным. Я выкарыстоўваю людзей, я выкарыстоўваю тых людзей, якім не патрэбна нянька. І калі гэта ты не такі... Не, гэта я такі, абсалютна. Ты можаш закидывать свае не да машыны, калі мы дабіраемся да медзіла, а да таго моманта ты ўсё яшчэ проста значок. Стыў Кларкс. Бедны Стыў Кларкс, яго нават тут не паважаюць. Так. Я ўсё яшчэ не разумею, чаму мы ідзем у Калан. З усімі паўстаўнямі гэта будзе хаос. Я не збіраюся маляваць табе дыяграму. На гэтым усё. Да дабыцця 5 хвілін. Будьце на пляцоўцы верталёта у гэты час, альбо вы застаецеся ў Ліболі. Добра. Подслухали і збеглі адтуль. Дабрацца да брыфінга зроблена. Не падняць трывог зроблена. Даведацца пра наступны крок Лив Кеннеді зроблена. Зразумець наступны крок Лив Кеннеді. Давайте ставіць перад сабой нейкія дасяжныя мэты і будзем паступова набіраць у сваю упэўненасць, пачынаючы з гэтага. Добра. Знешні выгляд трэба будзе змяніць, мне ўсё ж такі стандартна падабаецца больш. Так, перк у нас з'явіўся, 2 перка у нас ёсць. Што у нас гэта зан, прадбачанне, плюс 1 пашкоджанне. Добра, але не ўпэўнены. Так, размясціць, не разумею. Калі стрэл вырубае кагосьці, яго можна зноў выкарыстаць. Гэта добрая штука, але вось гэта толькі тады, калі я пхаю кагосьці ў гэты стрэл. Мне падаецца, будзе карысным альбо прарока гэтага дадаваць, што ўжо не настолькі неабходна, альбо часовую бомбу. Зараз яшчэ праверу.
Калі страляе на вашым ходзе, зноў жа трэба кагосьці падпіхнуць. Так, падтрымліваючы агонь. Адзін раз за ход, калі адзін з каманды выкарыстоўвае сваю стандартную атаку, вы атрымліваеце магчымасць вольна стрэліць у гэтую цэль. Тут пытанне, таймбуст, вось гэты, вельмі крутая штука, з-за таго, што ў нас зараз ёсць яшчэ адзін чалавек, і гэтая бомба можа быць вельмі карысна, таму што я магу паляпшаць адразу двух. Але яны павінны ставіць адзін каля аднаго, і вось гэта самае непрыемнае. Я пакуль вазьму гэтую падтрымку стрэла. Пачакай-ка. Профіт страляе галоўнай атакай перад тым, каб знікнуць. Давайте возьмем вось гэтае. Мне гэта больш падабаецца. Бо я магу... Зараз у мяне два паляпшэння для свайго клона. Клону ён можа паставіць, на які прыцягне атаку ворагаў. Калі клон, ён будзе перад смерцю, перад тым як знікнуць, ён будзе страляць яшчэ. І калі перад тым як яго заб'юць, калі яго заб'юць на яго ходзе, то ён яшчэ ён вяртае ману, то бок мы можам зноў стварыць клона. Адну ману ён патрабуе, калі памірае, то дасць нам адну ману. Ідэальны варыянт, то бок мы можам бясконца накідваць гэтых клонаў амаль кожны ход. І яшчэ ён будзе адстрэльвацца, то бок дадатковая атака такая, невідавочная атака. Вось. Так, гэта дадаткова... Добра, гэта добра, але толькі з таймбустам. Яна можа перасоўвацца 3 разы, то бок яна можа неабмежаваную колькасць разоў. Яна можа страляць і прабегчыся, стрэльнуць, зноў прабегчыся, зноў стрэльнуць, зноў прабегчыся. Галоўнае, каб яе хапала дзеянняў, каб страляць. Што я не ўпэўнены. Так. Уваход. Можна адпіхнуць кагосьці, калі мы на мятле прылятаем у вакно. Ну добра, але мы гэтага рабіць не будзем. Або вельмі такое сітуатыўнае. Дадатковая граната, цудоўна. Аднаўляе ход любога саюзніка, які будзе там, дзе трапіць граната. Гэта цікава, не ўпэўнены. Яшчэ маланкай можна дзёбнуць цэль, якая трапіць у цэнтр гэтай гранаты. Але я звычайна карыстаюся ёй, каб адкідваць. Я можа плюс одну гранату, бо яна і патрабуе дзеяння. Я насамрэч пра гэта думаў. Давай я дачытаю яшчэ, што з маланкай цэпной, бо яна вельмі моцная у яе. Так. Калі ты прапускаеш маланку скрозь сябе альбо саюзнікаў, верне дзеянне адзін раз за ход, то бок можна натрапіць у 2 цэлі і яшчэ потым пастраляць. Вельмі няблага. Гэта дадатковы стрэл яшчэ, які не патрабуе дзеяння. Таксама неблагі варыянт, каб зарабіць сабе дадатковых вось гэты менеджмент хода, ён дадаткова дадае нам яшчэ магчымасцяў гэтых. І яшчэ дадаткова можна апошнюю цэль адштурхоўваць мацней. Я сумняваюся, альбо гранату дадатковую, альбо маланку. Вось гэтую, каб прапускаць скрозь сябе. Зноў жа, яна не заўсёды будзе працаваць, як я жадаю. Давайте гранату пакуль. Яны абедзве карысныя рэчы. Граната трошки больш гібкая, скажем так. У сэнсе, што яе можна закінуць не толькі па прамой, а кудысьці за вугал, напрыклад. Это можа быць карысна вельмі. Залежыць зноў жа ад узроўня, але што ёсць. Так, далей. О, вось гэта мне падабаецца. Мы ствараем, скажем так, нашу дашку, у якой вось усё гэта можна перацягваць, перасоўваць. Служыў ёй? А чаму ўжо... гэта вось. Яна ўжо потым з'яўляецца, так. Мы свой набор планаў па тыпу рыхтуем. Хто ў нас дзе і з кім звязаны? Так. Реактор. Команда Лив. Давайте команду Лив. Тыя людзі, якіх мы лічым дрэннымі, і яны знаходзяцца ў камандзе Лив. Рыон. Вось гэты наёмны друід-забойца.
Ён у яе камандзе знаходзіцца. Хутчэй за ўсё працуе на рэактар. Стив Кларк. Яго ў самы низ, яму шанцала менш за ўсё. Бори Кеш. Ну давайте вось такім парадку. У нас Лив Кеннеді, самая высокая злодзейка, будзе ў самым версе. У іх ёсць, яны спалілі запасы маны вулічнай. Іх наймае рэактар, групоўка. У нас ёсць наша каманда. Давайте іх. Ну, в прынцыпе, усе падзеі зараз будуць адбывацца вышэй. Яны з Ліболі, і потым у нас высадка ў Калане будзе. Таму я хутчэй за ўсё гэта вось сюды перасу. Рэактар. Ману спалілі. І лекарка у нас ёсць. Наша новая. У яе ёсць некрамедзік. У яе ёсць новае фото. Чакай-ка. А дзе фото новае? Ну добра, я б ждаў пабачыць. Гэта бар, у якім мы спыніліся, але гэта не вельмі важна. Наша каманда. Зенвескер. У тому парадку, якім дадаліся. Вось. Часам гранатай можна свайго падпіхнуць да патрэбнай клеткі. Вось пра гэта я нешта не падумаў. Карысна. Так, у іх новая мэта. Яны збіраюцца... Зараз мы гэта ўсё параскідаем. Наша каманда яшчэ не поўна. У нас можа быць 5 чалавек. Цікава. Так, слабасць Лів нейкая, пра якую мы нічога не ведаем. Яна дзіўна сябе паводзіла. Яна... добра. Палечана была Лів. Ёсць. Атручана... Гэтыя нашыя хлопцы былі атручаны іх друідам. Забойцай. І у Лів ёсць нейкая хвароба, якая бясконца яе мучае. Вось так вось мы аб'ядналі гэта ўсё. Яны зараз накіроўваюцца кудысьці ў Калан на сваім верталёце. Мары у мяне новая нейкая адчынілася вось за папярэднюю у Ліболі. Добра. Чатак новых няма. Дзесьці я жадаў... Внешні выгляд змяніць. Вось так. Вернем назад. Цудоўна. Поехали далей. Дзе каток? Я не бачу яго. Не, вось ён, блин, літаральна на стале перад імі ляжыць. Я такі шукаю яго дзесьці ззаду. Пра краіну не пачытаў. Блин, трэба было пачытаць. Ну, так, я зараз прапускаю некаторыя моманты, так. Ён кіруе. Ён вось тут ляжыць, я яго не заўважыў, проста сляпыя. Так, і яны бяруць верталёт да Калана, яны будуць пакідаць з паўднёва-заходняга будынка з пляцоўкай для верталёта. У нас усё яшчэ не мае нейкіх шансаў супраць Лів, але ж... Але калі мы дабяремся туды раней, мы можам трошкі... Мы трошкі можам разрадзіць колькасць яе людзей, ну, то бок паменшыць іх колькасць. Мне падавалася, што вы ўжо перамаглі гэтага трафікавага хлопца у Стоункліфе. Мы не забілі яго. Божа, не гаварыце мне, што вы адны з тых, што спачатку забіваюць сотню гэтых самых хенчмен, ну, па тыпу самых нізкіх пешак кагосьці, а потым раптоўна вырошчваюць маральны компас, калі патрэбна разабрацца з тымі, хто увогуле за ўсё адказны. Не, мы не забіваем нават і гэтых самых і пешак. То бок вы гіпакрыты? Не, пачакайце, hypocrites, для гэта ж слова ёсць. Ну не, ну гіпакрыт. Не, для гэтага ж ёсць. Не, пачакайце, павінна быць нармальнае слово для гэтага. Альбо не. Крывадушнікі, вось. Не, так, ну гіпакрыты. То бок вы не гіпакрыты, вы... О, блин, крывадушнікі, вы просто беззубы ўвогуле. Так, ладно. Лев не пройдзе туды да апошняй хвіліны, яна
Угу. Яна ніколі не прыходзіць раней, таму што нішто не можа заставіць яе прыйсці пазніцца. Астатнія з іх пабягуць туды, потому што яны баяцца яе. Так што у нас ёсць магчымасць злавіць іх усіх у ангары да таго моманта, як яна тут дабярэцца. Нам лепей падрыхтаваць свой рыштунак. Так. Просто каб праверыць. Ты жа згодна з тым, каб наконт усё гэтай рэчы, наконт нікога не забей. Так, Бэнкс? Ну, пакуль. Я пытаю, таму што ты адзіная з нас, хто носіць наўмысна забойчую зброю. Мой пісталет? Гэта медычны інструмент. Я толькі выкарыстоўваю яе для cranial interventions. Cranial, я так разумею, чэрапныя. Для чэрапных інтэрвенцый. Мне падаецца, чэрапныя інтэрвенцыі гэта вось тое ж, наконт чаго я бянтэжуся. Я не страляю ему у бою. Я ніколі не застраліла нікога, я не магла бы нікога, кім бы я не пэўнена, што я магла бы яго падняць. Добра. Акрамя тых выпадкаў, калі я ждала, каб яны памёрлі. Мне падаецца, гэта ўсё, што найлепш, што можам атрымаць за. Добра, мы прорываемся зноў. У іх ёсць афіцэр? Ёсць афіцэр. Куды ён пабяжыць? Яны яшчэ не ведаюць, што мы заходзім. Вось тут я бачу месца. У іх ёсць моцны хлопча, які вось тут стаіць. Мы гэта можам зрабіць. Падмацавання ў іх не будзе. Увогуле ні аднаго не бачу. Ну, ні адной дзвяры. Таму ўсё, у прынцыпе, плюс-мінус проста. Наша мэта ўсяць варбацца, вырубіць усіх гэтых траіх у асабісці афіцэра, якога, магчыма, мы пнем скрозь дзверы. Што ў нас па квестах? Выкарыстаць 5 розных магчымасцяў за адзін ход. Скончыць за адзін ход. Добра, прорываемся. Што афіцэр робіць? Ён бяжыць да сігналізацыі і падымае трывогу. Так, я паспрабую вось так зрабіць. Адчыніць дзвер вось тут. І... А чаму ён не вырашыў не страляць? Цікава. Добра. Джен, прорывайся, пожалуйста. Ці могу я... За один ход я могу, в прынцыпе, гэтых траіх. На жаль, я забіць маланкай адной забіць не атрымаецца. Нават калі вельмі пажадаю. Калі памяняць месцамі Зана і Бэнкс, то адразу на дзвюх можна таймбуст кідаць. А я ўзяў таймбуст гэты. Я же палепшыў сваю копію. Пакуль што ў мяне няма такой магчымасці. Так. У яго ёсць атака на одно дзеянне. Давайте, можа, я за яго забягу. Вось так. Кіну прарока вось сюды. Ага, ён зразумеў. Прарок будзе страляць, як толькі прыбяжыць. Зразумеў. Добра. Таймбуст так яго ж нельга кінуць на двоіх адразу, пакуль. У мяне ж няма вось гэтага агульнага, каб ён на некалькіх трапіў. Я яго не браў. Так. Мне падабаецца, што ёсць шмат рашэнняў. Зараз папрыдумаем. Мне толькі гэты ўзровень плюс-мінус не вельмі ўдала для мяне. Так. Я магу з афіцэрам справіцца даволі проста. Мне падаецца, вось гэтымі двума хлопцамі мы можам, у прынцыпе, кідануць вось так. Глядзіце, я заблакаваў увогуле магчымасць у гэтага афіцэра дабегчы. Так, давайте я скарыстаюся яшчэ гранатай. І яны памруць на сваім ходзе. Далей я магу прабегчы
Вось так. Тактычненька стрэльнуць у гэтага хлопца. І ўсё, в прынцыпе, навошта я гэта раблю. А, не, я магу гранату яшчэ адну кінуць. Ты, калі ласка, адчыні-ка дзверы. Джен, кінь яшчэ гранату. О, гэта так не працуе. Тады яна можа прабегчы сюды і адсюль кінуць. Сур'ёзна? А, яго ж нельга перасунуць просто так. Халера. Ты можаш стрэльнуць у яго? Не, не можаш. Вось адсюль. Не перасоўваецца просто так, добра. Трэба падумаць. Без атруту не штурхаецца. Так, мне не падабаецца гэта. Можа тады не на гэтых дваіх выкарыстаць яе? Можа на яго, літаральна? Просто мне не падабаецца, што на яго ўходзіць так шмат рэсурсаў. Давайте чэрапам. Што я магу чэрапам зрабіць? Чэрапам я амаль заб'ю... вось так. А, ну давайте, у мяне ёсць ідэя. Усё, нормально. Разберемся зараз. Яна стане тут. Кіне, яна сама разберэцца з гэтым самым. З гэтымі ўсімі. А, не, коктейль тады. Ну добра, давайте ўсё роўна чэрапам страляем. Паглядзім яшчэ далей. Вось так мы маланкай можам прабіць хаця бы іх. Гэта хоць які плюс. Што у нас з маланачкай? Вось так і вось так. Мінус усе трое. Яна не можа кінуць, але... Усё, я знайшоў сваё рашэнне. Даем таймбуст ёй. Яна возьме, кіне дзвер. Кіне коктейль на яго. І Зен тады стрэльне... А, ён там не бачыць, халера. Стары ты Зен. Вось так. Бэнкс. Дзверы. Зен таймбуст на яе. Яна бярэ да коктейль. А Зен бярэ выпіхвае. Ёсць. Забираем яшчэ ману. Просто таму, што можам. І адчыняем дзверы. Я не ведаю чаму, у мяне я не чую алёртаў. Я спадзяюся, яны з'яўляюцца на стрыме. На капеткі адпраўляецца яшчэ 100. Чамусьці я не чую алёрта. Дзіўна. І відаю ў часе найнравіцца, так? Быў. Добра, у мяне чамусьці ціха. Усё. Гледзячы на тое, што наладжана. Добра, калі мы прорываемся, я ожидаю, каб ты сконцентровался на... Я ожидаю, каб ты памятала, што гэты пакой не такі жудасны, як і падаецца. І чаму ты мне гэта гаворыш? Сляпы аптымізм. Там хэвікі? Не буду хлусіць, там шмат хэвікаў. Я віджу іх. І гэта павінна быць нелегальным, вы гэта не разумею. To clip someone if they're in cover. Мне падаецца, гэта павінна быць нелегальным, што ты можаш стараць у тых, хто нават знаходзіцца ў бяспецы. Ну, па тыпу, за прыкрыццём. Гэта нелегальна. Яны ж спрабуюць забіць нас. Не ў ліболі. Калі мы... Калі мы праходзім, мы трапляем на іх тэрыторыю, і у іх няма нічога, што яны не могуць з намі зрабіць. І таму усякія цёмныя абарончыя карпорацыі, як рэактар, любяць гэтае месца. Мне падавалася, гэта толькі за зніжак па падатках. Ну, і зніжкі па падатках не перашкаджаюць. Так, хэвік. Колькі хэвікаў? Вы там не ачмурэлі? У нас 3 чалавекі ёсць. Гэта чакае... Ну, тут, у прынцыпе, не тое ўсё так дрэнна, як ён і казаў, не ўсё так дрэнна, як падаецца. Давайте за Бэнкс, вось так.
Кінем коктейль адразу ў гэтых траіх. Бо мы можам зрабіць вось наступнае. Я пастаўлю яе вось так. Кідаем гранату. Мінус двое. Я магу кінуць яшчэ одну гранату, і ён уляціць у бок на свайго сябра, але гэта нічога не дае насамрэч. Можна так вось дваіх адштурхнуць, гэта таксама не вельмі важна. Ці магу я пропусціць проста з гэтага хлопца? Яго забілі, добра. А што яе? Падняцце не патрабуе... Мне падабаецца гэта. Давайте вось так зробім. Наступнае. Я скарыстаюся Джен тым, што мы можам карыстацца лекарам. Яна прабягае вот сюды. Яе забіваюць. Мы бярэм і паднімаем яе. Блин, неудалое месца. Бэнкс далёка стаіць. Наш некралекар зараз разбярэцца зусім. Джен, бягі. Ёсць. Страляем у нашага сябра і падымаем яго. Добра. Седатыўны коктейль, калі ласка. І гранату. Бум. Джен не ухваляе. Ну, не скардзіцца пакуль што. Яна можа зараз стрэліць. Зараз у яе ёсць такая магчымасць. Можа быць у хэвіка. Бо хэвікі могуць... Справа якая? Хэвікі, калі страляюць, яны прабіваюць нават далей. То бок, ну, калі вы схаваліся, яны ўсё роўна нанясуць вам пашкоджанне. Таму з імі лепей спраўляцца як мага хутчэй. Давайте вось так, і ён памрэ ад атруты. За Джен прабягаем далей і зачыняем дзверы. Бэнкс далей не прабяжыць. Можна было бы яго ўвогуле прапхнуць. Слухайце, я прыдумаў яшчэ круцей план. Бэнкс. Вяртаюся до таго момента, калі мы падымаем Джен. Бярэм, кідаем нашу скрыначку, адчыняем дзверы і за Джен адпраўляем іх усіх куды далей. Вось таким чынам. Мінус 3 хэвіка. Джен можа прабегчы яшчэ... Джен патрэбна стрэліць. Вось так. І нам прабежыць тут і зачыніць гэты дзверы, каб больш ворагаў не прыйшло. І гэта мы яшчэ пакуль не хадзілі за старога. Стары. Падрыхтуйся. Не, пакуль мы не будзем рыхтавацца, падкіну свайго клона, які застрэліць вось гэтага хлопца. І падрыхтуемся. На жаль, наш стары не прабяжыць дастаткова далёка, таму мы бярэм і рыхтуемся да выхада яшчэ аднаго хэвіка. Джен не можа пакуль праляцець, бо яна была занятая тым, што зачыняла дзверы, яна не зможа праляцець далей. Наступным ходзе я за Джен прылячу на мятле і зачыню вось гэтую дзверь. Але толькі на наступным ходзе. Тады нам застаецца толькі 2 хэвіка, з якімі разабрацца. Скончыць да 4-го хода. Ну, у прынцыпе, неблага. Мы толькі за Бэнкса не выканаем дзеянне. Ну, добра. Давайте. Хэвік амаль мёртвы. Ё-моё, там столькі выбухаў. Так. За Джен. Бяжым сюды. Пролятаем на мятле. Страляем у гэтага хлопца. Ён не атрымалася. Кідаем коктейль. Няхай яго заб'е такім чынам. Яна... я зразумеў. Неудалая пазіцыя просто. Яна памагла яго і так разабрацца з ім. Давайте вось так. І Джин нейкі. Усё нормально. А Джен ухваляе жарты наконт таго, наколькі стары Зен. Так, яна разабралася з гэтым. Яна можа адсюль яшчэ кінуць гранату. Я гэтым скарыстаюся. Бэнкс прыбяжыць сюды.
Кине коктейль. Добре. Джен закине гранату, бо яна не каштуе нічога літаральна для нас. І ці атрымаецца ў мяне застраліць яго. Атрымаецца, вось зараз ён памрэ, бо ў яго і на ім яшчэ вісіць атрута. Прадбачым дзеянні. Эй! Пачакайце-ка. Трансфер. Вось так ён дакладна памрэ. Ён сам сябе застрэліў. Я не згубіў дзеда, усе ніхто не памёр. Усё ў парадку. На жаль, 2 квеста я не зрабіў, але я халяра тебе. О, мне гэта не падабаецца. Калі я прадбачыў наш прарыў у гэты пакой, яны нацэльваюцца чымсьці, і на гэта маё прадбачанне скончваецца. То бок, ой. Там ёсць такія хлопцы, якія могуць... Адзін раз мы сутыкаліся з такім, а як толькі ён нас бачыць, ён адразу пачынае на нас накіроўваць нейкую зброю, якая блакуе ўвогуле ўсе магчымасці гэтага персонажа. Гэта гучыць як нейтралізатар. Бэнксі я сустрэліся з аднім з такіх, калі забіралі яе аркану. Антимагічная зброя тэхналогіі рэактара, мне гэта не падабаецца. Яны не могуць спыніць цябе ад таго, каб кідаць розныя рэчы, як мінімум. Ніхто не можа спыніць цябе ад таго, каб кідаць розныя рэчы. Быў хлопец у Джоэнгі, які мог заставіць свае рукі, гоу-лімп, я не ведаю, што гэта такое, але толькі пасля таго, як ён з'еў шмат кілеріяка, блін, што за словы? Яму прыходзілася глядзець у падлогу увесь час. Arms Go Limp. Я нават не ведаю, што гэта такое. Спадзяюся, я не думаю, што мы з ім сустрэнемся. Не ведаю, да чаго гэта была гісторыя, чаму ранне адзана. Так. Зачыніць усе дзверы з падмацаваннямі. Вырубіць усіх ворагаў. Ну, давайте прорыв. Дед. Адразу пророка отправляем. Бо пророк ідэальная мішень для гэтага. Што цікава, пророк не можа карыстацца сваёй зброяй, ён не можа стрэльнуць. Не, гэта не той. Дзе наша дзяўчынка? Джен, ты у нас прыбяжыш вось сюды. Я думаю, яна можа маланкай стрэліць нават. Альбо так проста. Ага, яна заб'е гэтага хлопца. Давайте адразу коктейлем і дзвярыма разбярэмся тут. Выбіваем дзвер. Адчыняем дзвер. Джен у нас піхне гэтага... Ганнера, цудоўна. А пачакайце-ка, чаму зараз гэта спрацавала? Яна ж не кінула коктейля. Дагэтуль жахавікі не піхаліся. Ну добра, ладно, я не супраць, мне падабаецца. Так. Вось яна на гэтым скончыла. Бэнкс можа выкарыстаць зараз. Чамусьці коктейлі? Партал уцягнуў. Дык дагэтуль яшчэ не працавала так. Ну, па тыпу, я павінен быў адштурхнуць яго, нават нягледзячы на тое, што партал быў каля яго. Вось такая абсурдная сітуацыя. За яе мы возьмем вось так. Прабяжым як мага далей. З-за старога. Становімся і рыхтуемся да ўваходу ў хлопца. На гэта мае дзеянне ўсё, мне падаецца. Хода забегае, адразу памірае. Бяжым, зачыняем дзверы. За Джен правалілі, скончыць за адзін ход. Упс. Перанесці 4 пашкоджання.
Я мог бы, у прынцыпе, зрабіць за адзін ход усё, але, ну, ўжо шкада, я ўжо літаральна справіўся. На наступны раз пакіну. Мо тады трэба было на ячейку падпіхнуць. Да мне падавалася, што не. Дзіўна, дзіўна. Літаральна папярэдняя місія. Там быў момант, калі я адчыніў дзверы літаральна за вось гэтым хлопцам вялікім. І пакуль я не выкарыстаў коктейль, ён туды не піхаўся. Негледзячы на тое, што он літаральна стаіць на месцы. У меня есть пытанне наконт таго хлопца з кілеріякам. Я не ведаю, што гэта такое. Мне падаецца, што ён бы жадаў, каб яго запомнілі як Limp Arms Guy. Хлопец з рукамі-лімпамі, не ведаю. Мне падаецца, ніхто не жадаў бы, каб іх запомнілі як хлопца з лімп. Што такое? 100% нормальное слово. Кульгаючымися рукамі. Кульгавы хлопча. Вось. Маё пытанне. Як ён адчыняўся? Зразумеў, то бок па тыпу ён можа круціць імі не ў пазах рук, я так разумею, нешта такое. Як ён расчапляўся? Хто ўвогуле... Навошта камусьці ўвогуле... Unlock, гэта ж у іх па тыпу магічная здольнасць. Хто ўвогуле мог бы хацець у пэўны момант, каб іх рукі пачалі кульгацца? Магчыма, хтосьці, хто яму не падабаецца, пераносіў штосьці, што ён жадаў раздзяўбаць. Так, але гэта пажадаць. Але для таго, каб раскрыцца, табе патрэбна, каб гэта табе было... Табе гэта неабходна. Можа, нехта нёс яго. Ад яго улюбёнага цэлеріяк, я не ведаю, што такое цэлеріяк. Можа, ўсё ж такі ў гэтага ёсць слова нейкае. Патыннік. Што гэта мне ўсё яшчэ не разумею. Ага, раслінка такая. Ён аб'еўся яго, і таму ён увесь час глядзеў у падлогу. Я не разумею гэтых людзей. Як рука ў мадамцах, я ўвогуле размову пра гэтага хлопца для мяне проста таямніца. Мы нават не ведаем, ці падабаецца яму патыннік. Можа, ён яго ненавідзіць. Божухна. Мне зараз шкада гэтага кулявага хлопца. Мне ніколі не было шкада гэтага кулявага хлопца. Ці не павінны мы прабіцца скрозь гэтай дзверы і спыніць Пятую сусветную вайну, альбо нам трэба прыпыніцца і напісаць кнігу наконт кульгавага хлопца. Трэба падумаць наконт гэтага. Прарыў, мне падаецца. Кульгавы хлопец. Так, у нас 3 ворага. Трекер, нейтралізатор, вось гэтыя непрыемныя хлопцы, і хэвік. Хэвіка можна выпкнуць даволі беспраблемна. Давайте. Адзінае, што першы, хто забяжыць у пакой, адразу ж заблакуецца. Вось, напрыклад, яна. Яна можа перасунуцца і не можа страляць. Але яна можа прабегчы вось так. Кінуць гранату. Велізарны хлопец нічога не зробіць нам. Так, добра. Не варыянт. У мяне ёсць... О, цікава, глядзіце, якую штуку я адчыніў. Мне падаецца, я зрабіў гэта толькі калі я... Можа, я не памятаю, ці на стрыме я гэта зрабіў, ці калі праходзіў дадатковую прабаванне. Глядзіце, вось зараз яе блакуюць, так? Я магу што зрабіць? Прадбачанне. І страляем у першую цэль, якая трапіць. Падрыхтаваліся за Зена. Прыбеглі? І застрэлілі гэтага хлопца. У Зена ўсё яшчэ дзеянні засталіся. Зен усё яшчэ можа рабіць што заўгодна, як звычайна. Так. Я прабягуся як мага даўжэй, далей, бо тут 2 дзвяры. Так. Вось так. Кинем гранату. Вылетел. За яе разберемся з гэтым хлопцам. Мне падаецца, вось гэта хэвік таксама будзе, таму давайте зачынім гэтыя дзверы ў першую чаргу.
Праз окно яна не праляціць. Ты у нас не можаш пакуль нічога зрабіць з гэтым. У цябе ёсць мана. Давай забяры даныя. Таймбуст у нас нічым нам не дапаможа, правильно? Ён не дазволіць нам перасунуцца яшчэ далей. Нам бы перасунуцца хоць неяк. Так, дзверы, трансфер таксама не дапамагае. У прынцыпе, наш ход скончыўся. Што мы можам? Спыніць 9 падмацаванняў, а выкінуць 2 ворагаў за 1 ход. Угу. Ну, в прынцыпе, мы маглі бы гэта зрабіць на папярэднім ходзе. Давайте зробім. Ну, не на папярэднім, у сэнсе на гэтым ходзе. Вось так. Мы бярем за яе. Вось так. Пакуль не кінулі нашу штуку. Блин, а чаму так далёка яна адстрэльвае? Хлопча, ты можаш яго перасунуць толькі на 1? Цудоўна. Вось так. Бярем, кідаем коктейль. І выкидываем іх у вокны. Ось таким чынам. Зрабілі квестик. Толькі ёсць одна праблема. Яна ж не можа стрэліць у кагосьці. Не можа. І таким чынам яна не зачыніць дзверы. Тады ёсць іншы план. Не, там яна таксама не перасунецца. Блин, я не магу адмяніць сваё... Халера, придется зноў выконваць гэтае дзеянне. Я мог бы тэарэтычна праляцець... Не, так там не дапамагае. Ось так, прыкладна. Ён памрэ. Гэта не адштурхне нікога. Ну, такое сабе. Атрымліваецца, праблема ў тым, што у ідэале, калі б яна магла перасунуць кагось толькі на 1 ход, я мог бы узяць яго, калі б яна не страляла, не перасоўвала яго на две кропкі, то было б ўсё значна прасцей. Я так не... Гранаткай магчыма. Але 2 гранаты тады, іх трошки... Не, глядзі, праблема нават не ў гранатах. Мне патрэбна стрэльнуць у любым выпадку. Паглядзі. Не, чакай, у мяне ёсць ідэя. Бярэм. Мы можам стрэльнуць у гэтага... яго... Блин, вось зараз яна яго штурхае ў акно. Блин. Усё не так. Ну, квест... Халера з ім з квестом тады, калі шчыра. Яна можа вось гэтага стрэльнуць. Мне так-то тады не абавязкова выкарыстоўваць каністрачку. Яна зачыніць дзверы. Гэта у нас хлопча возьме забяжыць. І стрэльне проста. Я так думаю. Вось так. Каністрачкай выкінули. Не квест, але хоць штосьці. Добра. Перасоўванне ў нас адсутнічае. Разбяжымся на наступным ходзе. 3 новых ворага. Скарыстаемся. Нам трэба як мага хутчэй пазачыняць дзверы, бо ворагаў будзе прыбягаць яшчэ шмат. Так. Ці магу я... Зан можа кідацца гранатку кінуць, але гэта не вельмі ўдала. Яна выкіне вось гэтага хлопца. Яна можа перасунуцца вось сюды. Зачыніць вось гэтую дзверь. Што няблага. Так-то цалкам. Зараз мы кінем коктейльчык на вось гэтых дваіх. Тут у нас можна кінуць... яна не дацягваецца. Да. Перасоўванне пашкоджанней можа. Просто чым хутчэй я дабяруся да дзвярэй, тым лепей для мяне. Яна не можа нават зачыніць дзверы, калі ёй перашкаджаюць вось гэтым. Мінус вось гэты нейтралізатар. Ён жа не можа дабегчы, а ў Зана не атрымаецца дабегчы, не. Ой, не тое. Тут не націснуў.
А калі кідануць атруту пасярэдзіне, яна не выштурне дваіх, а атрута не выштурхоўвае нікога. На жаль. Можа там паляпшэнне на яе ёсць, але яна так не робіць. Так, зачынуць. Ты у нас. Зен, калі ласка, падрыхтуйся на стрэл. Вось так. Тут мы стрэльнем. Мінус. Гатова. Джен можа прабегчы тады яшчэ. Джен можа увогуле падбегчы вось сюды, і гэта трошкі ёй менш перасоўвання патрабуе. Праляцець, літаральна. Ага. Дзвер адчынім. А, сэнсу ў дзверы няма. Давайте абараніць сябе, ты атакуй самога сябе. Заберем... Ой, блин, мне что я ману собрал в одном персонаже, литерально. Давайте скористаемся нашим... Окей, в принципе, неплохо. Рад бачым. Яшчэ один ворог выбег, але гэта ўжо не наша праблема. Мы берем, зачыняем тут дверь. Бэнкс, калі ласка. Коктейльчик гэты нам нічым не дапаможа. Вось так мы яго застрэлім, і ўсё, на гэтым, у прынцыпе, можна скончваць. Вось гэты квест толькі я не выканаў. Таймбуст, там варыянты былі. Мне не вырашаецца вось гэта выкінуць дваіх. Яны ідэальна былі сабраныя у пачатку для таго, каб гэта зрабіць, але літаральна тады не атрымліваецца перасунуцца. Каб у мяне быў гэта не таймбуст, а паляпшэнне для Джен, тое, што яна можа перасоўвацца неабмежаваную колькасць разоў пасля вось гэтых стрэлаў сваіх базавых. Не, яна ж адштурхоўвала неўдала. А у мяне іншая праблема атрымліваецца. Ну, можа, неяк па-іншаму раскруціць, магчыма было. На 30 хвілін раней Борі хтосьці спрабуе ўразіць боса. Яна гаворыць адпраўка мінус 5 хвілін. Я не ведаю, што гэта... H-5. Яна проста выкарыстоўвала па тыпу... Я падумаў, што гэта праз 5 хвілін. Нават я не зразумеў, што яна мела на ўвазе. Яна такая H-5. І гэта, ну, нейкая армейская тэрміналогія па тыпу да моманта адпраўкі. За 5 хвілін да адпраўкі, хутчэй за ўсё. Да верталёта. І ён такой за 30 хвілін прыйшоў, так, і кпіць з яго. Яна гаворыць H-5, а я не ведаю, што гэта значыць. Блин, это значыць 5 гадзін праз 5 гадзін. Ты думаў, што гэта хвіліны? Я ўвогуле іх размову не разумею. І таксама даволі рана. Гэта не тое, мне проста трэба было тут нейкія рэчы ўпакаваць. Ты запакуеш рэчы ў гэтым ангары? Так. У мяне не хапала спанераў. Не ведаю, што за яны меюцца на ўвазе. Добра, клоуны знаходзяцца ў гняздзе. У куратніку. Джан, калі мы трапім у агонь Боры, мы можам нешта зрабіць? Магічны агонь можа гарэць на чым заўгодна. Але калі гэта не сродак для не паліва, яму патрабуецца фокусіроўка, каб працягваць, каб ён працягваў гарэць. Запасы маны ў рашвотры выглядалі так, быццам бы гараць без яго дапамогі. Мне падаецца, тады гэта з'яўляецца палівам. Але людзі гэта ўсё яшчэ проста мяшкі з крывёю. Складана падтрымліваць агонь на іх. То бок, калі яго вырубіць, і мы перастанем гарэць. Моя лепшая здагадка. Альбо я магу проста падняць цябе, гаворыць наша Бэнкс. Так, у нас же ёсць... У нас таксама ёсць некрамант. Некрамедзік. Што наконт гэтага хлопца з трафікам? Ён проста прызывае прывідныя машыны. Не тое, каб вялікая праблема. Давай, Келен.
Гаўно. У яго ён вельмі добра, у яго вельмі добры слых. Я ўжо забылася на гэта. Так. Хлопча з машынамі. Што ў яго? У яго ёсць нейкае... Ага. Пакуль ён не страціць сабе... Не зусім летальны пірамант. Пакуль ён не страціць дастаткова здароўя 4, на ім маска, якая блакуе любыя штукі, якія ён можа ўдыхнуць. Так што ён у бяспецы. Так, што ў нас ёсць яшчэ? Тут справа ёсць кантрольная панель, якую тэарэтычна за один ход нават Джен можа паспець выключыць. То бок, ну, узяць турель пад наш кантроль. Мы так і зробім. Я возьму Джен, пастаўлю яе у іншай кропцы, вось тут. Пачну прарыў за лекарку. Возьму нашага ваяра. Гэта што, яна агонь кідае? Добра. Возьмем, зараз адправім нашага прывіда вось сюды. Ён не мог стрэліць, але ўсё нармальна. Зараз бы цэліцца будуць у яго. Мяне гэта радуе. Бярем Джен. Джен таксама прорываецца. Прабягаем максімальную дыстанцыю. Страляем. Тут трапіць па турелі. Я спадзяюся, он не заб'е турель. Ну ладно. Переключаем турель под наш контроль. Ёсць. Потым. Давайте... Я прапаную за нашага Зена прабегчы вось сюды. Стрэльнуць. Можа у гэтага хлопца? Альбо у піраманта. 2 здароўя. Ён здыме... Ну, гэта не блага. Тут ёсць паралізуючы гэты хлопча. Мне, ў прынцыпе, на яго пофіг. Можна варлока нашага. Во, мне падабаецца. Варлок трапіў у гэтую самую каністру і падарваўся. Неблагія пашкоджанні. Так, ці магу я пакінуць прадбачанне яму? Слухайце, давайте, можа, я Зена магу... далей я яго не паставлю. Я магу Зена перад уварваннем яшчэ рэдэплойнуць. Блин, не буду ўжо перарабляць гэтыя хады. Так, страляем зноў жа ў варлока. Неблагі варыянт. Турель под наш контроль. Страляем у варлока. Выбухнуло по яму. Я пакіну тут там Хэвік убежыць. Ідэальна я стаў. Прадбачанне. Чакаем Хэвіка. У нас застаецца яшчэ лекарка. З ёй што можам. Зараз я пачуў. Hearts of Iron 4 Fallout мод атрымлівае яшчэ 1000. Дзякуй вялікі, Метаігорый. Я ўжо паглядзеў, калі што там, што з гэтым модам. Я пабачыў 2 мода. Адзін называецца літаральна Fallout мод, ёсць больш позняя версія. Не памятаю, нешта пра... Ну, назву яго, нешта пра песні там. Дзіўна яно неяк гучыць, не зусім не проста типу Fallout мод. Але мне падаецца яно. Калі ты можаш дакладна назву мода падказаць у чаце, буду ўдзячны, калі я ведаў, пра што гаворка. Так, мы можам пакінуць... седатыўная не спрацуе. Давайте гэтага можа нейтралізатара. Во, яго падпаліць там. Кайфы. І перанакіруем пашкоджанне. Што ён увогуле ўмее? Кідае нешта, што падпалівае. Адно здароўе кожны раз, калі яны... нешта робіць што заўгодна. Давайте перададзім гэтую атаку назад. І магу я яе не толькі пашкоджаннем, а перадаць яе на зусім. Эфект. Калі стыва падштурхнуць у агеньчык, ён будзе гарэць? Я бы мог, але мне... У Джен ёсць яшчэ дзеянне? Ёсць. Упс. Стыв? Так, ён будзе гарэць. Давайте прадбачанне паглядзім, што куды паляціць. Блин, турель так неудала скарыстаецца сваёй магчымасцю. Яна стрэліць зараз... Так, нешта я
Праблема ў чым? Турелька стрэліць у хлопца, які не вельмі там нам небяспечны. Ну ладно. Вы крыху у вагне. Трохі меней летальны пірамансер. Агонь трохі меней летальнага пірамансера не тое, каб шкодзіць спачатку. Але вы будете па краху траціць здароўе кожны раз, калі вы будете рабіць хоць што-небудзь. Яго можна прыбраць, калі вы яго вырубіце, альбо калі вас падымуць з мёртвых. Добра. Але мы перадалі яму назад яго, то бок ён не трапіў ні ў кого з нас. Пускаем хэвіка, адразу атрымлівае пашкоджанне. Варлок наш перабягае зноў. Я думаю, мы в прынцыпе... Вось, Джен падбягае, зачыняе адразу дзверы. Варлока мы можам адразу... мы маланка давайте шпульнём. Вось так. Вось так і вось так. Ёсць. Мы можем, в прынцыпе, з трафікам варлокам хутка разабрацца. Калісь... Так, і стыў гарачы ход. Ну так. Дзякую за падказку. Давай-ка мы яшчэ... Мне падаецца, я магу спектральным чэрапам тут нешта папрыдумваць. Не, на жаль, я не траплю ў дваіх з ім. І яно патрабуе дзеяння, мне трошки яго шкада, калі шчыра. Так. Давайте перасунемся за яе. Блин, она сквозь огонь пробежит. Угу. Зан атрымае пашкоджанні, калі... Ось, не атрымае. Добра. Мы заберем вось гэта і стварым сабе копію. О, блин, ён памірае адразу. Што бы такога? Гранатай можа хтось зрабіць. Во, я вось так зраблю. Гранаты падштурхну нашага Зена. І зараз Зен можа адправіць, магчыма, свайго клона удала. Блин, ну чаму ты, Зен, чаму ты яго не тут ствараеш, Літаральна, я могу бясконца іх просто вышчаць. Ману мы вытратаем. Джен. Может Джен нешта зрабіць. Абірай з тых двух той, што больш даспадобы. Я пакуль іх не гуляўся, таму не магу сказаць, які мне больш падабаецца. Блин, я настварыў дзеянняў, якія бессэнсоўныя. Зараз вернем яе назад, бо мне падаецца лепей за Зена вось так прабегчы. Падабраць даныя, стварыць свайго клона вось тут. Бо ён пастраляе яшчэ, мне вельмі падабаецца клон. Яшчэ пастраляем вось так. І паставім прадбачанне, калі нехта, на выпадак, калі нехта выбежыць. Там ніхто не збіраецца насамрэч, але ж чаму не? Так, тут гранаты мы можам ўсё яшчэ разабрацца з варлокам. І зараз дзеянне ад Бэнкс. Яна прабежыць вось так, і трансфер адсутнічае. Спектральны чэрэп таксама. Давайте кінем у яго атруту нашу. Цудоўна. На яго зараз пачало яго агонь, я так разумею, працаваць. Ну давайте паглядзім. Гэта турель яшчэ нанесла яму пашкоджанне. Цудоўна. Прадбачанне скончана. Скончылі ход. Падмацаванні у іх... Іх жа няма больш. Адзін на дзвер. Вось гэта яшчэ ёсць. Ну давайте пазбавімся. Выкарыстаць 9 розных магчымасцяў за адзін ход. Но гэта без таймбуста немагчыма. Выкінуць варлока ў дзвер складаненька будзе ўжо. Воскресіць кагосьці без маны. Давайте... Ну, давай, вось цябе. Зена. Просто таму, што можам.
Застралили, подняли. Легко. Хоть один кой зробив. Так, знову ж пророк. У Джен нема гранат. У тебе ты не можешь дверь отчинить. А не может дверь отчинить. И вапхнем его у двери. Мы выконали. Эй, ён помер ранее, чем у двери трапил. Холера. А я могу нечто с этим зробить? Ты можешь стварить двери 10 вось тут? Не, только за межой. Тут ён стукнется. Зараз я буду спрабаваць яго ўсё ж таки выпхнуть. Вось так. Седативный коктейль. Давай. Хоча все не дотягнется, правильно? Седативный коктейль. И коли ён стрелить, яго не затягиваю туда. Шкода, ну ладно, потом. Пробачення. Я его одразу забил. Конец. Непритомного стива треба було. Блін, я переплутав їх місцями. Наша миссия была в том, как вырубить двух злодеев у той момент, коли они были далеко от своего босса, бо их босс вельми небезпечный. Миссия выполнена. Перемогчи Бори Кеша, меньше летального, трохи нелетального пиромансера. Меньше летального пиромансера. Зроблено. Перемогчи Стива Кларка, Варлока Трафіка, Чорнобожця Трафіка. Знов. Виконано. Вирятувати їх. Ну забрать их. Ну... Yep, we're going to tie... Зразумел. Захопить их. Так, мы собираемся завязать их. Почекайте, не, Лив уже забрала их. Нам потрібно их забить. Что? Не. Кто это пишет у Огуле? Мне подобається, як Лів тягнула. Це злосний геній, то есть подручний дві. Так складано бути босом. Я докладно не ведаю, які з їх лепш. Добре. Коли не ведає, що поглядим, будем разбираться. Я може перед, коли він буде трошки у топі, ну, ближей до топа, я погляджу, які, ну, перед гэтым спеціально проверю їх. Бо гэта буде, ну, вядомо, я не буду там годины и годины гулять, просто трошки разобраться, что там за мод. Идти працую. И может оберу один из них. Так, у нас нема новых... есть перк. У нашего некролекара. Так, это будет поляпшение для черепа. Додатковое пошкодження. И он и так наносит 2 пошкодження, с 3 и он будет некоторых ворогов легко забивать. Что неблага. Вынести великую колькость мелких ворогов за один череп — это цудоўная магчымасць. Тым больш, што яго можна прапусціць праз некаторых, калі ўдала стаць, а праз ворагаў можна прапусціць яго 2 разы, напрыклад. Бо гэта да халеры пашкоджанняў. Так, вялікая галава. Чэрап шырэй і такім чынам лягчэй трапіць у большую колькасць цэляў. Гэта таксама цудоўна. Накладвае статус на ўсіх ворагаў. Вось гэты анстэдзі, які якраз такі заставляе іх отталкиваться мацней. Цудоўна. Трансфер пашкоджанняў. Калі вы накладваеце абарон на ворага, альбо калі яно павінна ударыць па саюзніка, вы выкарыстоўванне, вам вяртаецца выкарыстоўванне, то бок вы можете... ну блин, гэта не тое, каб эфектыўна. Не, гэта ж не мае сэнсу. Ну, па тыпу ты будзеш выкарыстоўваць гэта толькі у асноўным. Ну, саюзніку ты перадаваць не пажадаеш амаль ніколі. Ворага абараняць магчыма, але гэта значыць, што вораг павінен пашкодзіць свае мужа ў ідэале для таго, каб перавыкарыстаць гэта. Так, калі цэль вораг, яны атрымліваюць адзін анстэдзі, калі ствараецца гэтая сувязь. Анстэдзі гэта дазваляе нам іх штурхаць мацней. Не падабаецца, калі шчыра, ну, на трансфер ён і так нармальны, і хутчэй я бы паляпшаў альбо базавы, больш атруты у базавыя атакі, больш адштурхоўвання, але толькі цэнтральнай цэлі.
Дзверы плюс 1. А, давай я лепей дзверы, мне падаецца вельмі неблагі. Тут мне падабаецца чэрэп, я жадаю яго палепшыць ім карыстацца. Я б жадаў, каб ён яшчэ мог адштурхоўвацца больш, чым один раз, але я надта шмат жадаю. Так. Я прапаную на... Дзверы. Но яно можа быць карысна. Хоць што без гэтага разбіраліся. Я возьму на чэрэп одно плюс одно пашкоджанне. Гэта можа быць карысным. Так. Мары, чаткі. Знешні выгляд. Не вельмі, мне падабаецца і стандартны. Давай пакінем так. Улічваюць, што на ўсе перкі досведу не хопіць. Я разумею. Бачна, што гульня разлічана на некалькі праходжанняў, бо перапраходжанне ўзроўня пакідае ўсе перкі, якія былі. Тут нават не патрэбна новая гульня плюс, мы ў любы момант можам прайсці місію, якую гулялі раней. Ось. А то бок яны накіроўваюцца ў калан, гэта будзе праблемай. Чаму? Няма ніякага легальнага увахода ўнутр, альбо выхада. У нас няма ніякіх там кантактаў. І ты бачыла навіны апошнім часам? Сталіца на локдауне з-за нейкіх хваляванняў. Законы гэта прапановы, а хаос гэта прыкрыццё. Гэта пакідае каманду Лів адкрытай. Гэта ў першы раз, калі яны знаходзяцца па-за межамі сваёй ваеннай падтрымкі. Гучыць так, быццам бы у іх ёсць як мінімум база. Іншаземцы проста знікаюць у калане. Чаму бы нам проста не забіць на гэта і не даць ім рызыкаваць? Я не магу. Я б разумеў, калі ты не пажадаеш рызыкаваць, Джен, але гэты шлях каманды Лів, шлях, у якім вайна, да якой ён вядзе, гэта адзіная рэч, у якой я ўпэўнены на працягу гэтых гадоў. Я быў у дрэнным месцы, назіраў, як сусвет гарыць з канапы, паралізаваны. Бачыў кожную праблему, якую я магу стварыць, калі я паспрабую быць хаця бы часткай вырашэння гэтай праблемы. Я не магу зноў вяртацца да гэтага, ведаючы, што ў мяне быў шанец, каб дзейнічаць. Добра, я разумею. Мне заўсёды падабалася ідэя адкінуць бяспеку на вецер, каб змяніць нешта. Але калі мы ўжо тут, мне падаецца, я на 96% асцярожнасць ад асноўнай масы цела. Але у мяне можа атрымацца Бэнкс. У мяне заўсёды... Я ніколі гэтага і не пакідала. Ну, у сэнсе, што яна заўсёды была ў небяспецы. Ну што, які план? Спытай мяне зноў на гэтым самым, на сняданку. Розум Джена у гэту ноч. Джен. О, гэта у навінку. Яна ў гэтым самым у сваіх марах хоча ўсё з таго, што яна носіць крыніцу з сабой зана. Так, ее максимальный уровень, які нельга павысіць нават пры перапраходжванні. Окей, зразумеў. Я тут зноў. Не зноў, а зараз і я тут. Чаму я мару аб тым, як я размаўляю сама з сабой? Божухна, я што, настолькі эгоістычна? Ну, зараз ты марыш наконт таго, каб размаўляць з сабой наконт сябе, так што гэта не дапамагае. Так як мы зараз абодва крытыкуем цябе, я думаю, што магчыма, мы сыходзім з нейкага insecurity, гэта па тыпу увогуле чалавек сам па сабе можа быць такім чутлівым, скажем так. Мы говорим об нейкай чутлівасці.
Усё, што мы рабілі з таго моманту, як нам здзейснілася 4, прыйшло з-за нашай чутлівасці. Жадаеш трошкі, ну чутлівасць не вельмі ўдалае слова, але не бяспецы па тыпу ўнутранай, не спакою. Жадаеш трошкі звузіць пола. Не да таго моманту, як мы пачысцім гэтыя пакоі. Гэта таму, што копы прадстаўляюць маю самацэнзуру альбо нейкае такое гаўно? Не. Так. Просто трошки некомфортно рабіць такія прамовы, калі мы стаім каля самага ўвахода. О, ты прызвычаешся да гэтага. Цудоўна, у нас увогуле немагчымыя ўзроўні. Вы знаходзіцеся у Anxiety, як жа яно? Зараз. Неспакой, ну, не зусім удалое слово. Трывожнасць, вось. Вы знаходзіцеся ў трывожных марах. Гэта капанне ў гісторыі персанажа больш, чым прасоўванне ў галоўнай гісторыі. Калі вам гэта не вельмі падабаецца, вы можете прапусціць дыялогі, і вы не прапусціце аніякіх важных дэталяў сюжэту. Калі карацей, калі вы жадаеце больш кароткай, хуткай кампаніі, вы можете прапусціць гэтай місіі поўнасцю ў галоўным меню. Вы не прапусціце аніякага досведу. Вы таксама можете скокнуць назад і прайграць іх зноў з меню місій. Ну, давайте паколупаемся ў гісторыі, Джен, чаму бы не? Я так-то не супраць. Плюс яшчэ невялічкія пазлі. Так, мы можам уваравацца ўжо? Чаму мы не можам уваравацца? Вось зараз можам. Так, там знаходзіцца ганнер. Там знаходзіцца турэль. Каб трапіць да турэлі, нам патрэбна... Каб вырубіць турэль, нам патрэбна. Там нас чакае хлопча, які мне не падабаецца. Наступная прапанова. Я бяру. У турэлі гэтую я не траплю. Разумеў. Зеленая зона. Перасунуць усіх сюды, калі вы скончыце з заданнем. Добра. Атрымліваецца, тады мы бяжым сюды. Ляцім на мятле. Альбо давайте гранатку кінем. Гэты мужик не жадае перасоўвацца, так? Халера. На мятле ляцім. Перасунули гэтага хлопца. І я магу, ў прынцыпе, прабегчыся вось сюды. Не, давайте вось так. Не будем стрэльнем у турэлі. Раз такая справа. Это нічога для нас не зменіць. Я бяру і перапісваю турэль. Зараз яна будзе страляць па вось гэтаму хлапчуку. Іншая Джен, другая Джен. Мы бярэм, пролятаем і адчыняем. Не, вось так. Ну, в принципе, нормально, подойдем. Отчиняем лаптоп. Бярем, страляем в эту бочку и оглушаем ворога. И можем пробегчы яшчэ. Цудоўная магчымасць, мне падабаецца. Гэта была не тая Джен. Ну, тут лёгка заблытацца, калі столькі Джен. Так, гранату я не магу яго ўсё яшчэ штурхнуць. Схавацца сэнсу няма. Мне падаецца, можна на гэтым, у прынцыпе, прадбачыць. Забілі таго хлопца. Скончваем ход. Гэты вораг усё яшчэ тут. Ці магу я падбегчы сюды і штурхнуць яго? Ёсць. Можам. Тут Джен можа выпхнуць гэтага хлопца проста в акно. Пробегчы сюды і закрыць іх. Пасля чаго у нас што застаецца? Перамагчы... выкінуць у акно 3 ворагаў за один ход. Ну, я не буду ўжо гэтага рабіць. Халера з ім. Можам зараз вольна перасоўвацца.
Одна прабегла сюды. Уворваліся. Боевые ведьмы. Insecure. У меня вось неспокойная, неупэўненая. Вось, неупэўненая у сабе. Вось это лепей. Я заўсёды неупэўненая. О, я зараз толькі паглядзеў на гадзіннік. Нормально так хутка час праляцеў. Я буду зараз на гэтым дыялоге мы будем крыху скончваць, я пагляджу, хто нас чым займаецца. Давайте дыялог яшчэ паглядзім. Я заўсёды неупэўненая. Але я ніколі не марла аб тым, каб размаўляць. У мяне ніколі не было сна, у якім бы я размаўляла са сваім клонам. Што сёння змянілася? Ты мне скажы. Пачакай, ты спрабуеш працаваць з нашым тэрапеўтам? Это не обо мне. О, божухна. Я ніколі не скажу Робін, што моя Мара... Робін гэта ён, я трошки чамусь думаў, што гэта жаночае імя. Што я... Прыдуманая версія мяне спрабавала адыгрываць яго. Так, лепей хаваць усе незвычайныя думкі ад твайго тэрапеўта, каб спадабацца яму больш. Магчыма, у гэтым і ёсць сэнс. Добра, ты спрабуеш сказаць мне чамусь... Добра, ты вельмі жадаеш сказаць мне, чаму сёння? Яно нарэшце прасачылася, што ты ніколі не вяртаешся дадому. Ты пабудавала сабе сваю гэтую самую свайго персонажа тут як частнага дэтэктыва. Ты учапілася ў яго. Зараз цябе разыскваюць у ДСР, і ты нелегальны чужак, дзе б ты не была. Так. Складана уявіць сабе, што ты зноў атрымаеш ліцэнзію, ну, на дэтэктыўную. Я магу рабіць гэта не зусім легальна. Як людзі сябе знайдуць? Па проста сарафану? Якому? Ну, яна word of mouth, ну, по слова рта. На такі... Чиї рти? Я знайду, чиї. Я знаю, спыніць гэта размову. Так, магчыма, я змагу пачаць рабіць сыр? Нелегальны сыр? Так. У гэтым твой план? Так. Я бы не сказала, што быць частным дэтэктывам і ёсць моя, ну, identity, самавызначэнне, скажем так. Апошні раз, калі Дэрэл прынёс мыш, ты адчыніла справу на гэта. Ты нават носіш сваю ліцэнзію, нават калі ты ходзіш за кавай. І Бэнкс, першы чалавек за год, якога ты сустрэла, без таго, каб сказаць яму, што ты з'яўляешся частным дэтэктывам. Толькі таму, што яна была у сярэдзіне таго, калі забівала кагосьці у той момант. І нават тады ты аддала ёй сваю бізнес-картку на гэтым самым, на пароме, я памятаю. Так, давай працягнем далей. Цудоўна. На гэтым я буду скончваць, бо ўжо трошкі час захавацца мне не патрэбна. Добра, давайте я тады проста пагляджу, хто ў нас чым займаецца. А бачу я. Руді грае ў Call of Cthulhu. Я так разумею, гэта новы будзе покліч Ктулху. Ой, блин, неправильно ціснуў. Так, далей. Эрика глядзіць нейкія пры-альфа эксклюзіў. І What the fuck Blair грае ў The Long Dark. Тэлефануе Ктулху. Давайте я зазірну на момант, што дакладна, якую частку, ну, ці гэта
Новая ці старая? Гэта новая, так. Покліч ктулху. Ну добра, давайте трошки вам гэтага самага лавкрафтянскага кашмарыка дадам. Ён не такой, каб жудасны, трошки такая, ведаеце, паглыбляючая павольная гульня. Давайте перадам вас да яго. Я жадаю вам добрага вечара, мы побачымся заўтра. Так, чакайце-ка. Твіч зноў нешта зламаў з рэйдамі. Ну, што ты будзеш рабіць? Так. Ну ўсё, зноў я не магу глядзець тых, просто тых, кого я фалоўлю. Дзякуй табе, Твіч. Эх, холера. Ну ладно, давайте. Просто буду уводить Руди. Вось, ёсць. Жадаю там вам добрага вечара. Заўтра мы, я яшчэ не ўпэўнены, мы альбо працягнем гуляць у Tactical Breach Wizards, альбо вернемся да Frostpunk. У нас там толькі пачалася другая глава, у якой мы нарэшце пераключыліся на нафту і спрабуем распаўсюдзіцца па пустэчы ледзяной. Будем глядзець, як там справы. Пра слэш яно працуе, там інтэрфейс быў зручны, каб адпраўляць, яны яго зламалі. Літаральна абсурдная сітуацыя. Тое, што працавала, ўжо не працуе. Ну добра, побачымся заўтра. Улятаем.